пензлік, піла, рыдлёўка, вогнішча, кацелок, каб стаць медыевістам альбо і археолагам таксама. Мінімум 7 год уваходу ў прафесію. Якія былі першымі знаходкі, якія, магчыма, адразу здзівілі? Гэта сюжэт фантастычны. 2 гэтых замкі, Бедніцкі і Крэўскі, будавалі 2 браты Волаты. Мы знайшлі масцярок, якім перакідваліся гэтыя 2 браты будаўнікі замка. Раптам на пачатку года нас ставяць перад фактам, будзем капаць 3-ю вежу. А капаць у лютым. Ці можа быць такое, што праз некаторы час знойдзецца, напрыклад, 4-я вежа? Усім прывітанне, гэта чарговы падкаст на Татнік Бай. А сёння ў нас будзе тэма цікавая. Мы будзем размаўляць пра археалогію. І прыехалі мы на Крэўшчыну, на крэўскія землі, я не ведаю, ці можна так казаць нават. І прыехалі ў госці да гісторыка і археолага Олега Дзярновіча. Добры дзень. Вітаю на Крэўшчыне, пра якую вы сказалі. А так, можна казаць, што гэта крэўскія землі? Гістарычна, конечно, таму што, ведаеце, Крэва было цэнтральным асяродкам, як я называю гэта в рэгіёну ўсходняй Літвы. Што такое было Смаргонь? Сёння райцэнтр, між іншым, даволі багаты па падатках, я быў вельмі здзіўлены. А Крэва было, фактычна цэнтрам крэўскага княства, якое, як вотчына, утварыў Гедымін, даў свайму сыну Альгерду. Але нашы даследаванні паказваюць, што і да Гедыміна, і да будаўніцтва Крэўскага замка Крэва было такім асяродкам, рэгіянальным, адміністрацыйным, гаспадарчым, не ведаю, можа быць, нават і культурным цэнтрам, хаця тут не будзем уже спяшацца. То бок, Крэва традыцыйна было вельмі важным рэгіянальным асяродкам. Я мяркую, прынамсі з 11 стагоддзя. На гарадзішчы мы маем следы канца 11 стагоддзя, такі росквіт 11-12 стагоддзя, 13-14 самы ўздым. Потым так ментальная геаграфія ці гістарычныя працэсы склаліся, што Крэва, не то, што занепала, а страціла свой цэнтр, сваю функцыю такую вельмі значную, цэнтральную. Яшчэ вам магу назваць такі адзін асяродак досыць блізкі Гальшаны. Гальшаны, як я разумею, таксама было такім як бы асяродкам, адкуль пашлі князі гальшанскія. Вось, это таксама тут побач, такі вельмі важны асяродак. Потым Ашмяны. Ашмянщина, в сэнсе гістарычна, ашмянскі павет Віленскага воеводства. Это ўсходні павет Віленскага воеводства. Так што, безумоўна, Крэва, Крэўшчына, да, мы можам так легітымна выкарыстоўваць гэты тэрмін. А калі ты хочаш збудаваць свой замак, ці проста хатку, увесь інструменты зможна знайсці на онлайн-гіпермаркеце 21 век Бай. А па нашых промакодах будзе зніжка. Промакод хутка 5% на асобныя тавары, промакод смачна 3% на тэхніку і аўтатавары. А яшчэ у нас ёсць кодавае слова «Франхутка», па якім ты зможаш атрымаць 50% зніжку на дастаўку ў любую кропку Беларусі. А цяпер ад Крэўскага замка вернемся да размовы з Олегам Дзярновічам. Мне вось цікава таксама, я чытаў, што вы нарадзіліся ў Менску. Адкуль з'явілася вось гэтае жаданне стаць археолагам? Гэта было з дзяцінства, як некаторыя хочуць стаць касманаўтамі, а вы хацелі нешта адкапаць нейкія скарбы? Ці як гэта адбывалася? Вось, я думаю, мы пра Крэва будзем размаўляць. Мы на персанальны тэмы. Слухайце, сапраўды, вы, відаць, рыхтаваліся. Так, я нарадзіўся ў Менску. В прынцыпе, такой нармальнай сям'і медыка-інжынераў. Так што нічога такого звыш не выбівалася. Все мы дзеці вяскоўцаў, правда? Все нашы бацькі пераважна з вёсак паходзяць. Хаця я уже нарадзіўся ў горадзе, конечно, таких, может быть, асаблівых эмоцый нема, але, я адчуваю, што я в этом сэнсе мінчанін. То есть Мінск для мяне, реально, мой город. Пры ўсіх дадатных і адмоўных якасцях, так? Я зачепіў позні савецкія часы, якія
былі, ну, я не ведаю, як сказаць, адносна ліберальнымі. Вось. І пры тым, што савецкая дзяржава вельмі актыўна розныя такія актыўнасці падтрымлівала праграмы. І, відаць, у мяне нават так был баланс нероўны паміж журналістыкай і гісторыяй. Вось так. Я нават хадзіў там в школу юного журналіста. Чырвоная змена, знамя юнасці, былі такія выдання. Іх уже практычна няма, правда? Так што неяк вот так вот і лёс мяне мог і туды занесці. Хаця так разумею, што вот гэты публіцыстычны пачатак недзе ён і застаўся. Конечно, гісторыя мне была блізка і як археалогія, і як гісторыя. Это не адно і то, што вы самі выдатна разумееце. Метады адрозніваюцца. Пісьмовая гісторыя, гісторыя з пісьмовым крыніцамі і археалогія, розныя метады даследавання, хаця это, конечно, даследавання гісторыі чалавечага соцыума, чалавечага грамадства. Ведаеце, што канец 80-х гэта што? Гэта перыяд такого жыўлення грамадскага. Ну, я вот вельмі задаволены, што я прайшоў праз гэты перыяд. Мне было вельмі цікава глядзець, як адбываюцца трансфармацыі. Выходзілі кніжкі, публікацыі, раней да якіх был вельмі абмежаваны доступ, як айчына этого пісьменства, як замежная класіка, там сацыялагічная, гістарыяграфічная перакладалася. Это был такі выбух. Па-другое, ну, чамусьці мне вот зацікавіла тэма помнікаў архітэктурных. А я, ну, повторюсь, я был на гістфаку БДУ, это конец 80-х. Я еще студентом на апошніх курсах уже на полставки працаваў у біярэстаўрацыі. Разумееце, якая штука, так? І між іншым, першым вот моим таким самастойным объектом Бяроза Картузская и была, где вот такая реально великая экспедиция была вот организована. Это была бы первая моя самастойная такая праца не у экспедиций іншых, а вот своя власная экспедиция. А у Крыві, до речі, перша экспедиция, и я был в экспедиции Игоря Чернявского, это 89-й год. Были великие планы, и вот тогда как раз был початок этого пику. Починається з чого? Починається з проєкту консервації. Каб зробити проєкт, треба провести дослідження. Які дослідження? Яка глибина залягання підмурка? Яким він стане? Чи потребується йому підмацування? Некорочне, бетонне, розумієте? Оце такі речі. Всі земляні праці на таких об'єктах, звісно, це або під наглядом археологів, або це чиста археологія. Ну, і ну, от так от я трапив у першиню у Кревський замок, потім, власне, від археології середньовіччя, ну, і що називати історична археологія, мається на увазі період, по яких є письмові криниці. Ну, у мене така почалася, ну, не кар'єра зовсім, а шлях такий звичайний, ну, стандартний, нормальний, стандартний академічний шлях, аспірантура, розумієте, таке. Така цікава штука відбулася. Мяне больш занесла у медыевістыку. Я уже попрацаваў археолагам этого перыяда, так? Уже і публікацыі там першыя былі на гэту тэму. А вы прыгадайце, што такое пачатак 90-х. Тут справа нават не то, што было абуджэнне, оно, безумоўна, было. Нішы інтэлектуальныя выявіліся. Патрабавалася нейкая генералізацыя, ну, абагульненне. Нехта з маіх калег, напрыклад, пайшоў у падручнікі. Яны сталі пісаць падручнікі, які былі, ну, першыя беларускія падручнікі ствараць. Яны былі вельмі патрэбны. Ну і, в прынцыпе, вот іхняя энергія на гэта і сышла. То есть, яны засталіся ў нашай гістарыяграфіі, но не напісалі то, што яны маглі напісаць. Так, яны аддалі вот сваю энергію гэтым сюжэтам. Я як бы прынял гэты выклік новы, што патрабавалася пісьмовая гісторыя, такая грамадзянская. І я стал больш медыевістам. В прынцыпе, я вошел в гэтай метады. Тэксталогія, крыніцазнаўства. Это вельмі спецыфічныя метады, каб стаць медыевістам, альбо і археолагам таксама. Ну, мінімум 7 год уваходу ў прафесію пасля універсітэта. Мяне заўжды таксама цікавілі этнічныя кантакты. Я так стал не толькі гісторыкам Великого княства літоўскага. Я меркую, што я еще гісторык Інфлянту, Лівоні, ну, то бок сярэднявечнай тэрыторыі Латвіі, Эстоніі, ну, пад нямецкім панаваннем. Але, ну, вельмі цікавая штука, вот этот лёс чалавечы. Вот мы выбираем один шлях,
ну, окей, мы выбираем некий свой шлях, мы можем пройти про складаныя калідоры, і недзе мы зноў вернемся да яго. І так лёс распарадзіўся, што калі на пачатку, які был 2012-2013 год, зноў пачыналіся даследаванні ў Крыве, а археолагі, разумееце, такія людзі, ну, мы жартуем самі ў сваёй карпорацыі, такія феадалы. У гісторыка пісьмового ёсць тэмы, які ён вядзе, але ніхто не можа пратэставаць его нейкі пашырэнне яго гарызонтаў. Археолагі ў гэтым сэнсе вельмі прывязаны да сваіх локусаў, да сваіх лакацый, да сваёй землі. Вот таму мы і смеемся, што феадалы. Разумееце? А археолагаў заўжды было нешмат, нават параўнанні з гісторыкамі. Так? Ну, я маю на ўвазе гісторыкамі гэтага перыяду медыевістычнага. Пачыналіся зноў працы ў Крэве, і канкрэтна у тым ліку на Крэскім замку. І вот мне прапанавалі зноў туды вярнуцца. А прапанавалі, ну чаму? Вельмі лагічна. Ёсць пэўны дэфіцыт кадраў, а па-другое, ёсць чалавек, які там працаваў, ведае гэту культуру матэрыяльную, які мае публікацыю. Ну, як бы лагічна, каму яшчэ прапановаць. Тым больш, як медыевіст, ён займаецца вот якраз гэтым перыядам, гэтымі праблемамі. І вось так лёс меня зноў вярнуў у Крэва. Я хочу зараз трошки вярнуцца ў 2012 год, калі вам прапанавалі. А вы лёгка пагадзіліся? Вы самі імкнуліся, хацелі? Ці гэта вось вы таксама сядзелі і думалі, ну я зараз займаюся зусім іншым. Ну добра, я там у Крэве трошки бываў, там нешта ўжо даследаваў, але можа гэта не маё? Ці гэта вось было як наканавана так усё ж? Ну не імкнуўся, як бы, але пагадзіўся лёгка. Таму што я ўжо як бы праз вот этот перыяд медыевістычны свой пісьмовы гістарычны, мне здаецца, падышоў да перыяду такіх абагульненняў, што мне ўжо была патрэбна новая факталогія. Ну, разумееце, глядзіце, я ўжо, в прынцыпе, нармальна ведаў гістарыяграфію. Я ўжо арыентаваўся у крыніцах. Ну, немагчыма все крыніцы, конечно, ведаць, але дзе што знайсці, я стал метрыкантам, напрыклад, за гэты перыяд. Гэта той, хто даследуе, выдае метрыку Великого княства Літоўскага. Корпус дакументальных крыніц, і вот пісаў чатую кніжку, якраз выдал. Уявілі мяне, напрыклад, больш ведалі як метрыканта. Вот так, да? Гэта якасны скачок, так, чарывок для сябе я здолел прайсці. І слухайце, мне ўжо, да, вот я ўжо адчуваў, што мне былі патрэбны новыя матэрыялы, новая фактура, новыя назіранні, якія ўжо не укладаліся ў рамках гістарыяграфічных адпрацаваных. Так? І вот такім цудоўным чынам лёс мне падарыў гэтую магчымасць, таму што калі я ўжо стаў як археолог тут працаваць, ну, слухайце, некаторыя мои канцэпцыі проста перагарнула і як мінімум прымусіла скарэктаваць. То есть я вот думаю, что да, тут есть, бачыце, адказваючы на пытанне, значит, відаць, тут была метадалагічна невыпадковасць, ну, але лёс так складаецца, што часам гэта афармляецца такія вось падарункі лёсу ці выпадковасці. Так. І вы таксама вось распавядалі якраз, што ўваход у прафесію гэта 7, там, 9 гадоў, то бок дастаткова доўга. І мне цікава таксама, вось вы займаліся медыевістыкай сваёй, там, вось метрыкамі, і потым сказалі, ну, вось, а цяпер капайце. Наколькі гэта складана было вось увайсці у прафесію археолага, калі вы займаліся ўжо доўгі час іншым? Так уж і складана ў тым сэнсе, што ў мяне была вельмі добрая база, і па-другое, ну, я нават так гісторыка займаўся гэтым перыядам, так што мне гэта все было вельмі блізка. І ну, мне пашэнціла з калегамі. Археолагі такія вельмі канкурэнтныя. Паміж сабой. Мне падаецца, як тут типа столькі ўсяго, а за што тут канкурыраваць? Не, ну я маю на ўвазе дыскусіі паміж сабой. Всё, так, зразумеў. У навуковым сэнсе канкурэнты. А мне з калегамі пашэнціла, таму што натуральна у мяне ўзнікалі нейкія пытанні, яны ўзнікаюць, і яны не то, што гатовы мне вот падказаць, ну, выказаць сваё экспертнае меркаванне, я там магу з ім не пагадзіцца. Яны тэхнічна гатовы дапамагчы. Вот мы знайшлі дрэва лагу 4 метры.
вельмі на самым ніжнім узроўні трэцяй вежы, разумееце. Ну это падобна, што хвоя, сасна. Ну таксама не кепска, таму што там была смала, лежала ў вадзе. Ну хацелось бы захаваць, экспанаваць. Ну гэта з перыяду будаўніцтва трэцяй вежы. Это может быть не самого замка Загедыню, але як мінімум з гальердам. Это вельмі цікава, бо ж там ёсць, ведаеце, мы дайшлі да ніжніх камянёў падмурка трэцяй вежы. Яны не такія глыбокія, як замкавыя, а што это азначае, што яна стаіць на балаціне, рэальна, і там палі. Але палі не вот так загнаны ў гэтую балаціну гэты торф, а вот пад нахілам. Наколькі все продумано, каб размяркоўваць вагу, так, вагу, так. Ага. Цяжар гэта. І гэта было вельмі добра экспанаваць. Вот, так мои калегі уже там тэлефануюць, там вот этой фірме, якая ў Гомелі займаецца кансервацыяй менкі, разумееце, дрэвазменкі. Ну, з гісторыкамі якраз вельмі роўныя адносіны. Гісторыкі заўжды нешта абмяркоўваюць паміж сабой. Дапамагаюць, там, там падказаць нейкі крыніцы. А вот археолагі, такія, ведаеце, ще людзі практыкі. Ім трэба ў поле пензлік, піла, рыдлёўка, вогнішча, кацелок, машыну прыматаваць пад экспедыцыяй. Вот я вот таксама займаўся. Разумееце, такія у археолагаў шмат практычных пытанняў, якія яны вымушаны вырашаць, і яны в этом сэнсе людзі такія рукастыя. Мне мои калегі па інстытуту, археолагі, вот у гэтых справах, ну вельмі шмат, так я цяпер цэню, дапамаглі і дапамагаюць. Ну і потым ведаеце, што на гэты рэгіён, скажа так, не то, што ніхто не прэтэндаваў, ну да, ніхто не прэтэндаваў, то есть як бы ніхто не выказваў свае правы, в тым сэнсе, што вот он займаецца гэтым рэгіёнам, в вузкім сэнсе, вот Крывам, так, да, і Крывшчынай, вот по такім нашым разуменні. Так што я так разумею, што все спрынялі вельмі лагічна, пазітыўна, што я з'явіўся зноў у гэтым рэгіёне. Чаму ніхто не займаўся такім рэгіёнам, калі казаць пра Крэва? Ну таму што пра Крэва усе ведаюць са школы, мы ўсе ведаем, што тут адбывалася, і ну гэта супер такая вядомая рэч. Тут ёсць замак, які можна даследаваць, і чаму археолагі не хацелі ці ну не бралі вось гэта, таму што гэта складана, гэта занадта шмат працы ці што? Может быть, пункт першы, то, што я выказаў, што нашы рэсурсы абмежаваныя, прафесійныя, ну, так не шмат археолагаў. Па-другое, разумееце, што, конечно, тут займаліся археолагі жалезным векам часткова. Ага, так. Так, вот гэта быў рэгіён, якім Ярослав Гедзімович Зверуга, вот такое слаўнае імя. Алла Квяткоўская капала у тым ліку тут, але на Панімоні капала вот гэтыя вот каменныя могільнікі, як она лічыла і рэпрэзентавала, якія маюць на сябе адбітак яцвяжскага пахавальнага абраду. Так, вот гэты перыяды, ну, раннім сярэднявечча, яны даследаваліся тут. Сапраўды, вышэй, раней не было такой практыкі. Калі я пачынаў працаваць як археолог, я працаваў у біярэстаўрацыі. І у той сістэме падзела, а біярэстаўрацыя, ну, это была на той час такая вялікая арганізацыя. Здаецца, у кожнай з абласцей былі філіі. Біярэстаўрацыя, там, Гродная рэстаўрацыя, Віцебская рэстаўрацыя. Цяпер, калі я не памыляюся, толькі Брэст-рэстаўрацыя засталася. Ну, а просто цэнтральная, конечно. І то, ну, это уже не то, что цэнтральная, это самастойнае прадпрыемства. Ну, там нейкая сувязь есть, методологічная, можа быць. І вот гэтыя аб'екты, ну, як бы, не то, что было прынята, а так размеркавана, вот, зноў жа па тых жа рэсурсах, што я вам казаў, іх капала біярэстаўрацыя. Монументальныя помнікі архітэктуры, так скажем. А сёння у нас больш такая шырокая панарама, ну, і біярэстаўрацыя як вытворчае аб'яднанне, оно вот, ну, ёсць. Як праектнае ёсць, но вот даследчая частка якраз менш рэпрэзентавана. Крэва, пры тым, што вы кажаце, такой важны аб'ект, заўважны, так, але ён, ну, вот, не трапіў такую сферу актыўнага пошука менавіта перыяду сярэднявечча. Вот у нас есть триада. Радимичи, Драговичи, Крымичи. А я еще вот спрабую донести, что
Вот у гэтых пераліку у нас еще есть вот еще один регион, может быть, трошки пазнейший, там не 9 стагоддзя, а пазней, вот якраз усходняя Літва, где мы з вами зараз і знаходзімся. Крэва неяк выпала, прычым скараціліся фінансаванне. Ну, а теперь вот з 2000-х, там, з 10-х годов зноў пошло державное бюджетное финансование, даследование таких вот практичных тут. А плюс мы организуем что-то такие навуковые даследования, уже не завязанные на реставрацию. И это, ну, дае нам магчымасць вывучаць рэгіён комплексна. Вы казалі, што тут вывучалі там і жалезны век вось у Крэва да гэтага да замка. А магчыма, вось у археолагаў больш прэстыжна займацца якраз вось нечым супердалёкім, таму што там гэта складаней, гэта там можна нейкія адкрыцці новыя зрабіць, чым тое, што бліжэй там займацца вось якраз сярэднявеччам, напрыклад, ці там гісторыі Першай сусветнай вайны, таму што гэта вось не так даўно было, што-то можна знайсці, ну там патрон, кулю, там нейкія медальёны, што-небудзь яшчэ. Ці няма такога ў археолагаў? Вот традыцыйна раней, там 70-е гады, у нас, напрыклад, была вельмі моцная археалогія жалезнага веку. Это был такі бренд, как бы я сказал, беларускай археалогіі. І вот это ранні перыяд. А там, што вышэй, ну, скажем так, 14-го стагоддзя, то, в прынцыпе, я не ведаю, як сказаць, не прэстыжна, не прынята, ці метадолагічна не распрацавана, не займаліся. Все это могло ісці вот, у адвал, напрыклад. Вот то, что зрабіла рэстаўрацыя, я маю на ўвазе вот даследчая частка, і вот этот прорыв, такі рывок даследавання сярэднявечча, і гэта часткова супала са сусветнымі тэндэнцыямі. Таму што верхняя межа археалогіі, ну, скажем так, перыядаў, аб'ектаў, помнікаў, где археология, где это объект вывучается методами археологии. Так верхняя межа литерально там за апошніх 50 год радикально подросла. Ну, слухайте, сегодня британцы вот займаются историей индустриализации. То есть они раскопывают там закинутые фабрики, вот такое. То бок літаральна фабрики вось якія? Именно 19 стагоддзя. Фабрики, прадпрыемства вот вывучаюць. Іх это цікава. У нас, я лічу, напрыклад, цяпер вельмі моцна напрамак, ну, я для себе это называю віктімная археалогія, археалогія тэрору, канцлагеры, в прынцыпе, у нас уже нейкія напрацоўкі. Так что межа верхняя археологии, ну, радикально поднялась, где выкарыстоўваюцца именно археалагічныя методы. Так? То есть вот копанию земли, отповедно вот, стратиграфия, улик знаходок, вот это все, что классичная как бы археология, оно уже выкарыстоўваецца, ну, фактично уже для 20-го стагоддзя. Ну и, конечно, сапраўды, я бы сказал так, с 80-х годов у нас, калі уже казаць про Беларусь, радикально изменилось поле дзейнасці археологии. У нас, может быть, на жаль, трошечки стал отставать железный век, але апошнім часам зноў, ну, быццам бы там вот моладзь пайшла. Ну, але сярэднявечча, да, мне здаецца, у нас вельмі цікавае. Ёсць больш старажытныя перыяды, ну, бронза, там, з'яўленне ввогуле індаеўрапейцаў, тут ты ж балтаў, так, альбо ввогуле разнакаменныя перыяды каменнага веку. І апошнім часам, ну, нам лёс шэнціць, вот наша гісторыя, археалогіі, наши каменщики, як можна сказаць, даюць нам такі матэрыял для развагу, для аналіза. Ну, вот, может, вы чулі про это Агова. Я ведаю, што яно еще дыскусійна, дыскутуецца, ну, але калі это так, вось, і маем, як бы, ну, быццам бы ускоснае сведчанне заселення гільдабійскім чалавекам гэтай тэрыторыі. Тут, в прынцыпе, змяняе наши... Окей, я змякчу все. Шмат у чым змяняе наше уяўленне пра заселенне старажытным чалавекам гэтай часткі свету, гэтай часткі Еўропы. Так что могу так сказать, что каменщики зноў стали цікавымі. То я мяркую, што сярэднявечная археалогія у нас цяпер вельмі моцная. Вельмі моцная. Мы трошки згубілі ў жалезным веку. Вот так вот я реально констатую.
Але мне здаецца, мы патрохі можем набраць. Цікава, то бок атрымліваецца цяпер у падручнікі будзе трэба пісаць не толькі там пра Юровіча і Бердыш, што ўсе таксама памятаем, а цяпер яшчэ і Агова. Так уже новыя помнікі, да, знойдзены, конечно, не такого ўзроўня, як Агова, але прынамсі Юровіч і Бердыш вот по адной лініі. Вось у 2012 годзе, калі ўсё пачалося, ўжо вам сказалі, ўсё, прыязджайце, вазьміце рыдлёўку і капайце. Якія былі першымі знаходкі, вось менавіта тады ў той першы год, якія, магчыма, адразу здзівілі? Не так, што возьми рыдлёўка, а падпішы дамовы, дамоўся там, хто прыедзе, таму што пачыналіся раскопкі у княжскай вежы, данжон Крэскага замка. Так. Я якраз то, што вам распавядал, 89-й год, я якраз працаваў ще студэнтам экспедыцыі Ігоря Чарняўскага, так? І, в прынцыпе, я ўжо ведаў, што можа быць, то есть былі чаканні, таму да мяне і звярнуліся. Я уяўляўся, што там можа быць. Там была вот гаршковая кафля такая, это архаічная кафля, да, з'яўлення коробкавай. Вось это ранні перыяд кафляных печаў, гэта такі каларыферы старажытны. На самой справе, это вельмі важная штука, это да канца не з'ясавана, наколькі кафля змяніла наш рэжым жыцця у мураваных аб'ектах. Так? Вот асобная тэма. Я ведала, што мы знойдзем фрагменты фрэсак. Іх пашло шмат. То бок, глядзіце, мы працавалі у данжоне. І гэты данжон, гэта галоўная вежа замка, як бы галоўная лінія абароны ўжо. То есть, калі замак падзе, залога, гарнізон можа яшчэ адбівацца у данжоне. Это французскі тэрмін, якраз вот структура французскіх замкаў. Апроч таго, данжоны маюць функцыі рэпрэзентатыўныя, рэзідэнцыі. Там жыве рыцар, вот у заходняй Европе. У нас Крэва было даменам Альгердавіча, Альгерда і Ягайлы, іх уласнае ўладанне. І лагічна, што хутчэй за ўсё яны жылі ў гэтай вежы. Калі былі у Крэве, там по тому часу так бы комфортны рэжым, яны жылі высока, не балаціна, былі печкі. І тут мы маем такую унікальны, тут я ўжо пры ўсёй асцярожнасці магу так смела пра гэта казаць, унікальны мастацкі помнік, ці помнік мастацкай культуры, правда, у археалізаваным выглядзе, як археалагічныя парышткі. Гэта праграма манументальнага сценапісу. Мы такім простамовым можам назваць фрэска. Конечно, буду спадзявацца, што спецыялісты гэта не пачуюць, таму што гэта не альфрэско, это альсеко. Альфрэска гэта то, што мы малюем па вільготнай тынкоўцы, а альсеко это па сухой тынкоўцы. Это іншая тэхналогія. Яна вельмі хутка паскарае працэс. За один сезон можна помнік размаляваць, разумееце? Распісаць. Фрэска, там што тынкоўка сухая, пігменты, фарбы так глыбока не праходзяць, як у фрэсках. У 12 стагоддзі у нас фрэскі класічныя. Спасская царква, як бы самы такі яскравы прыклад, пры тым, што унікам, што у нас захаваўся цалкам ансамбль. Это ввогуле рэдка дзе ёсць такое, разумееце? Я яшчэ быў у Баяне пад Сафіяй, там 13 стагоддзе. А тут у нас вот якраз 12 стагоддзя. А у Крэўскім данжоне былі скляпенні, такія спецыфічныя тэмы, разумееце. Гэта не банальная штука. Таму што скляпенні... слухайце, я апублікаваў адзін дакумент 15 стагоддзя з Рыжскага архіва. І вот там намеснік Віцебскі піша, што ад імя караля Казіміра, у Рыжскай радзе, у Рыгу піша, з просьбай даслаць майстра, каб склеп ветчаны удзелаць. То бок, разумееце, на самой справе складаная інжынерная канструкцыя, дзе гэты цаглінкі вот так вот адна на адну так вот кладуцца, і
уласнай вагой трымаюцца, разумееце? Так. Угу. Больш таго, я, дарэчы, не ведаў, у меня вот есть літоўская аўтарка Гедра Мицкунайт, і она такая вельмі спецыфічная аўтар, яна апантана ідэі тэмы візантійскай спадчыны ў старажытнай Літве. Вот. Яна тады сидела в этом 12-м годзе, ну, по своему проекту доследчым в Оксфорде. Она прочитала в интернете информацию про раскопки, про что мы нашли фрески. Вот. Ну и расчарестенно побегла отрывать белорусскую визу. Серьезно? Ну, абсолютно. Она не одразу, она потом приехала в осень, она была так захоплена этой идеей. И она мне как раз подказала, вот чему я ее пригадал. Мы шмат размовляли, у нас есть несколько публикаций уже совместных, так, на эту тему. Добре, я по-іншому скажу. Глядите, греки навучили наших продков будовать церкви византийской традиции. Да? И там были такие вот циркульные склепения византийские. Мураванами у нас были только церкви. Ну, быцем бы там вот, что ткачевых трусов нашли мураванную стенку в Городенском замку. Ну, да и это, чему там вымуровали городничанкой, там крутый обрыв, и там засталась плинфа, а так званой Нижней церкви. Вот она ее пустили. У нас не было позацерковного мураванного дойлідства. Правда, на Городенском замку, Полоцким замку нам відомі так звані хорами, князькі хорами, такі репрезентативні будинки, нежилые. Потому что у них было холодно, еще кафли не было. Як их жить? Ну, только бы репрезентативные. То есть мураванное дойлідство редкое, а фортификационного амаль не было практично. Вот то, что я вам расповел. І у нас з'являється, як я міркую, ад Скрэцкім замкам, бо я бачу, што гэта замак самы архаічны з ліку гэтых замкаў, які мы можам пералічваць як мураваныя кастэлі. З'яўляецца Крэцкі замак. І, што цікава, ну, будуюцца сцены, будуецца данжон, галоўная вежа. І на пачатку і не было склепення. То бок там были драўляныя, вот як тут, драўляныя перакрыцці. Разумееце? Так. Пазней, ну там чытаецца археалагічна, нават па памерах розная цэгла, там муруецца слуп по центру, ну не зусім по центру, там оно змешчана, но внутри вежы, на які опираецца скляпенні. І вот Гедра мне, дарэчы, падказала, што многія касцёлы на Літве, ну, гістарычнай Літве, мураваныя, до конца 15 стагоддзя не мелі склепення. А тут ужо? Таксама з перакрыццямі, да. А тут вельмі ранні, як бы, 14 стагоддзя, склепення і, нотабэне, вот это поўны уже уникум, яна распісаная, сцена напісана. Ну, простомовой мы фрески называем, а это не зусім фреска, это, я розніцу патлумачыў. Штука такая, глядите, пасля монгольского нападу знішчэння Киева у Паднёвай Русі, ну, сённяшняй Украіне, і значна часу паўночна-ўсходняй Русі, в принципе, спынілася традыцыя фрэскапісання. То есть это был реальный гаспадарчы занепад і культурны занепад. Традыцыя фрэскапісання вот, у сённяшняй Расіі на той момант захавалася толькі в 2 цэнтрах, ну, в принципе, вы іх ведаеце. Новгород, Псков. И, правда, еще, да, Новгород и Псков, куда как бы не дошли вот монголы. 14 стагоддзя – это стагоддзя без фресок для Украины, для России. Ну, новых фресок, на мається на увазі. Ну, я вживаю сучасные термины, політичные, так. Вот это было такие, это разумелося як Русь, так, в широком сенсі слова. И у нас тут раптом у 14 стагоддзі, правда, я думаю, что не на початку, конечно, не за Гедемином, а вот я приписываю эту программу Альерду. У нас за 14 стагоддзі у замку узводится склепенне. Теперь мы бачым, узводятся 2 вежи еще малых. У одной из их склепений, и мы нервюры это достаем постоянно. А нервюры это цегла, которые формуют ребры жесткости склепения. На куда сходится этот вот тиск. И мы знаходим,
што ў гэтым аб'екце два ярусы распісваюцца манументальным жывапісам. Вот, то, чтобы, мол, так коротко, просто сказали бы фрески. И той сезон мне, 2012 года, он мне памятный как раз тем лику тому, что у нас пошло 2000 фрагментов фресок. 2000? 2000. Ну, гэта ж нешта наогул вельмі шмат. Ну, але яны фрагменты. Угу. Ну, может быть, такие, причем там есть антропоморфные, с ваямі вачэй. Так? Есть просто некий фрагмент, там синенький, зелененький, мы как бы не ведаем что. И вот уявляете себе этот грунт-завал мы выбираем. И там то же самое. Знаете, когда был разбураны замок, вот этим нападом Свидригайловым, ну, он нашел на Вильню, тут 12-тысячная война, еще есть термин громадянская война. Угу. И вельми дивно, что залога Крымского замка засталась верной. Ну, не заметил, что просто вот до конца верна Жгемоту Кістатовичу, який я сприйшов Свидригайловым, великокняжский посад. Вось, и по шляху на Вильню он полетел небеспечно покидать у тылі вот Крымский замок с такой залогой, и тому они штурмовали его и спалили. И вось наша вежа была разбурена, уже не обновлялась. И донжон обновлялся, але, видите, цокольный ярус, вот здесь завал, вот эти склепения с фресками рухнули. Угу. Вот там он и застался, его не выбирали. Угу. Разумеете? И вот мы только теперь его начинаем выбирать. Ну, хоть и скарб. Мы выбрали 2000 фрагментов. За 2 годы тых сезонов 88-89 годов так само 2000 фрагментов. Вот. И фрески лежат у Радзенскім музеі гісторыі рэлігіі, а гэта ў нашым інстытуце. Я спадзяюся, што некалі мы падыдзем да перыяду рэстаўрацыі, но але для гэтага мы павінны выбраць цалкам вот этот завал. Гэта зноў-такі непапулярнае слово рэсурсы. Цяпер я ўжо вам казаў, што дзяржава вельмі актыўна, бюджэт вельмі актыўна дапамагае, спрыяе рэстаўрацыі Крымскага замка, але вот эту сцяну, каб контур замкнуць. А гэта ўжо будзе, меркавалася, што другі этап, это ўжо будзе не другі этап, а трэці нават этап будзе гэтай вежа донжон. Вот перад тым, як ёй кансерваваць, ёй трэба все выбраць. А там столькі фрэсак. Дык, а вось гэтыя фрэскі, яны атрымліваюцца 2000 тады, 2000 цяпер... 4000 атрымліваюцца. Так, агулам, і яшчэ будзе. По моих подликах, таких приблизных, еще, да, вот мы еще выберем, когда будем проводить доследования, и цалком выбирать заваленные сутарэнні, мы можем выбрать еще каля 4000 фрэсак. Фрагментов, даруйте. А хто потым будзе збіраць гэты пазл? Ну, вось, гэта вельмі сур'ёзная тэма. Тут, конечно, тэхналогіі нам могуць прыйсці на дапамогу радыкальна, але это патрабуе рэсурсаў. Слухайте, вось быў некалі саміт, тогда еще было G8. Берлускони, он тогда был премьер-министром Италии, он тут собрал всех этих лидеров, и там просто вот у наметах, в этом разборном городку провел этот свой саммит. Ну, это была вот боку такая как бы демонстрация падтрымки вот мясцового насельніцтва. Але там такая еще история, как наша тема тычыцца непосредственно. У готычнай царкве в этом городку таксама были фрески, и яны ў выніку землетруса абрынуліся. Причем, что сама царква, значит, ступенью вытрымала, так. Але фрески рухнули. Вось. И як працавалі італьянскія калегі, яны кожны фрагмент 3D здымак зрабілі, а написали адмысловую программу, якая потом это складала. Так. Потому что вручную, вы сами разумеете, мы можем годами сидеть и складать. Ну, тут программа нешта каштуе, ну, машина павінна быць вельмі моцная, правда? Каб все это сопоставлять. Ну так, и 3D-сканер, но это все реально. Так, это тем более зараз штучный интеллект все же больше, ну, развивается. Тем больше, новый вот этот рывок отбылся. Правда, тут есть одна розница серьезная. У них все ж таки были здымки интерьера. Нам князь Альгерд не покинул. Не то, что фотоздымки.
Ён нам не пакінуў замалёвак гэтых фрэсак, у якія былі ў ягонай рэзідэнцыі. Так што у нас трошечки складанейшая будзе задача. Але это, вы просто разумееце, давайте праз 10 год збяремся, паразмаўляем на тэму, может быть, мы уже будем мець вынікі, я спадзяюся. Это, конечно, гэта сюжэт фантастычны, інтрыгоўны, і тым ліку для гісторыі нашай культуры. Дык ты нават так вось калі чуеш гэта, падаецца, што гэта не пра Беларусь нешта вы распавядаеце, вось так недзе ў Італіі нейкія фрэскі шукаем. Вот, і разумееце, і фрэскі спыняюцца, а ў нас раптам яны змалююцца. Мы ведаем, што былі фрэскі таксама ў Медзінскім замку, там падобна, што не такой колькасці. Сцеплее. Гэта прыкладна тыя самыя часы. Да, это 14 стагоддзя, але глядзіце што. Пункт першы. Мы, в прынцыпе, маем з Гедра Міцкунайт гіпотэзу, як з'явіліся гэтыя фрэскі. Сценапіс. Гедра мяне паправіла, сказала, што не фрэскі, гэта альсеко. Я ўжо спрашчаю ўсё. Так, так зразумела, так, безумоўна. Давайте прыгадаем матрыманіяльныя стратэгіі Гедымінавіча. У Альерда было 2 жонкі, абедзве русінкі. Першая жонка князёўна, она не княгиня, значит, дочка князя, князёўна Віцебская, што Марыя, там до конца не ясна імя, Марыя. Другая у жонка Ульяна, там по-разнаму напісанне. Гэта князёўна Тверская, але яна выхоўвалася ў Пскове. І у нас ёсць, напрыклад, такі тэхналагічны прыём, які недзе аб'ядноўвае нашы фрэскі з пскоўскімі. Напрыклад, у нас мала белого колеру. Маецца на ўвазе што? Не колеру, фарбах белых. Чаму? Таму што у нас вельмі якасная апрацоўка тынкоўкі. Сама тынкоўка вельмі якасная, і яна дае нам белы колер. Так, не трэба просто. Белая фарба яшчэ ёсць, але асноўным, што белы колер. І гэта такая зачэпка, і потым мы пачалі раскручваць Гедры. У нас ёсць гіпотэза, што калі Ульяна прыехала сюды як ужо не князёўна, а як вялікая княгіня стала, так, она вышла замуж за Альерда, самі разумееце, што это все дынастычныя шлюбы. Это, волі раней па каханню, это, слушайте, романтычная традыцыя з 19 стагоддзя толькі, паходзіць, а тым больш у эліты. То есть все шлюбы эліты, яны такія прагматычныя. Яны павінны забяспечыць працяг роду, безумоўна, і забяспечыць нейкі статус, падмацаваць статус. Вось. І мы мяркуем, што Уляна, калі прыехала ў сваю новую айчыну, з ёй падобна, што прыехала арцель гэтых мастакоў, фрэскапісальнікаў, якія захаваліся на Русі, цяпер называецца ў Расіі Паўночны Захад, і называецца этот рэгіён, якая не падпала, яны былі ў залежнасці ад монгол, ад Арды, але не падпалі пад такую дэструкцыю. Разбурэнне. І мы мяркуем, што эта школа у Крэве, она могла узнікнуць праз прыезд гэтай арцелі з княгіні вялікай Улянай, плюс мясцовыя пігменты. Тут падпісваецца Крэўская унія. Далей сын Ульяны, вядомы вам Ягайла, едзе на падвышэнне, значит, каралём польскім. І слухайце, з ім якраз, як он перамяшчаецца ў Кракаў, з ім якраз по его следу поширается. Это фрески, я не сказал. Это фрески византийской традиции. Разумеете? И еще такая уникальная рыса, цікавая рыса, что, видите, мы маем готичный замок и византийские фрески. Такие синтез. Для меня это метафора нашей культуры, якая совмещает эти пункты. И праз Ягайлу, праз его перемещение, традиция фресок, скажем так, у византийской традиции она поширается у Польши. Вы зайдите у каплицу Святой Троицы у Люблінскім замку. Там нават намаляваны такой портрет Ягайлы, он выглядае Георгий, пераможца, то есть Святы Георгий, он с таким копьем, только что не мацмока там, так он выявлен. У Кракове, на Вавеле,
у катедры таксама з'яўляюцца вот такие вот такого кшталту фрэскі. А все это пачыналось тут у Крэве. Ну, поширение вот эта культурная инвазия такая, да, трансформация, как лепи сказать. Это вот все пачыналось с Крэва. Так что вот это еще раз подтверждаю нашу тезу, что Крэва уникально для истории культуры, не только политики и державности, а для истории культуры места. Ну и тому зразумела, что вы не выпадково, вы приехали сюда. Цікава, ці цяпер можна аднавіць нейкім чынам, каб тут зрабіць нейкую артэль, калі потым усё тут будзе супертурыстычнае месца, якае б займалася гэтым роспісам фрэсак? Ну, не ведаю, не готова вам сказаць. Фрэскамі мы збіраемся заняцца, ну, але зразумела, калі зможам выкапаць всю вежу. Усё, так. Я не ведаю, буду там пісаць, нашы органы дзяржаўныя пісаць, агітаваць, кантактаваць. Это вельмі сур'ёзны праект по працаўкладанню, по фінансах. Но я думаю, что гэта вартая гульня. Ну просто гэта супер унікальна, калі так казаць, і не толькі ў Беларусі, як апынулася. Дарэчы, нашы калегі літоўскія вот яны рабілі кансервацыю з элементамі рэстаўрацыі Медзінскага замка. Ну, тут, разумееце, за мяжой адразу. Так, так. І там яны паспрабавалі нанесці фрэскі, но не справілі задачу. То есть у них атрымалася абсолютно не то, что я ведаю гэтай фрэскі медзінскія археалагічныя, то, что яны там намалявалі, гэта такія фантазіі рэнесансныя. Яны з этой задачей не справіліся. Конечно, мы не можем аднавіць все фрэскі, але калі будзе аднаўленне данжона, княжской вежи нашей, конечно, мы хотели бы выставлять оригиналы, частку відовішчна для экспанавання, ну і паспрабаваць некаторыя сюжэты аднавіць. І, дарэчы, вельмі цікава, я ездзіў наўмысна ў Пскоў, Святаянскі манастыр. Вельмі цікава тое, што я ўспрымаў вельмі загадкавае, нейкія плямы каляровыя, чаму што это аказалася часткаю вопраткі. Наколькі важна пабачыць ценнасць. Да, вот. І я думаю, што на гэту тэму фрэсак мы паступова выйдзем, ну вот не зараз, пакуль што наша задача, ну, захаваць, па магчымасці даследаваць, тым больш ёсць дастатычныя мэты пігмента, пігментацыі, ну, не ведаю, вы там чулі, такая спрэчная канцэпцыя, версія пра егіпецкую сінюю, ці, можа, сустракалі вы, наколькі яна можа на нашых фрэсках прысутнічаць. Ну, там проста інтрыгоўныя такія тэмы, але рэальна заняцца імі мы зможам тады, калі мы дастанем весь матэрыял, і тады мы гэту тему мы сможем узнять, разумеете. Так что я думаю, что нас еще чакают такие вот фантастычныя сюжеты. А вы адшукалі тое, што наогул пра якое там да 12-го года, ну да канца 80-х нават не ведаў ніхто. То бок все роўна ёсць нейкія сакрэты, якія да гэтай пары вы працягваеце вось адшукваць і, ну, вось даследаваць. Гэта вось у 12-м годзе вы паспелі столькі зрабіць, атрымліваецца. Ну так, і прычым там знайшлі еще частку відавочнага арсенала, там што мы знайшлі такім лакальным спальным месцы там больш 20 арбалетных болтоў. Ну, арбалетны болт гэта наканечнік арбалетнай стрэлы. Так, так. А што такое арбалетная стрэла, вы разумееце? Ну, не малат, якія могуць вас захаваць ад арбалетнай стрэлы. То есть арбалет это такая магутная зброя, так. Вельмі магутная зброя паражэння. Вось, яны лежалі кампактна, там такім цвічкі былі побач, відаць, нейкая скарбоначка такая лежала. Сховішча, так. Да, адкуль... так. Ну і, па-перше, то есть мы так разумеем, ёсць такая версія, што і вязніца там знаходзіла, то бок, ну, скажем так, я не буду сцвярджаць, што кейс тут там сидел, але ён мог сидзець минута там, у гэтых вот сутарэннях, там же была частка арсенала, ну а вышэй былі як мінімум 2 жылых ярусы, вот распісаныя гэтымі сценапісамі, гэтымі фрэскамі, гэтымі сценапісам. Вот так вот і выглядала. Калі гэта ўсё даследуецца, вы неяк вядзеце вось гэтыя дзённікі, вы там вось ёсць гэтыя легенды, якія там былі некалі запісаны, вы іх там спалучаеце і пішаце яшчэ сваю агульную, там, што мы знайшлі, сапраўды гэта можна пацвердзіць, не пацвердзіць, ці як гэта адбываецца? Ну, конечно, мы накладаем, супоставляем гістарычную фактуру, ну, наратыўную, вот, летапісную, і сітуацыю з
объектам, вот конкретным нашим помникам. И до чего мы приходим. Видите, вот есть это падание, что збег Вітаўт. Так. Злез там з боевой галереи. А чему он мог так збегчы, злезти? А тому, что мы разумеем, после доследования, что трапить у вежу можно было только праз боевую галерею. Так. То есть унізе не было ўваходу, а боевая галерея ўвогуле была на ўзроўні 3-го яруса. Можете себе уявить. Так. Ну вот цокольный ярус, так. Другі ярус і 3-й ярус. То есть можна було трапити 3-й ярус, знизу не було ўваходу. Як би так вот робиться, ну, зразумелым, лагічным, чаму йому прыйшлося там злазіць з боевой галереи, потому что ён выйсці з вежы мог толькі на боевую галерею, разумеете, да? Знизу не было ніякого выхода, там был цокольный ярус, там были вентиляцыйныя адтуліны, скажем так, але выходу не было. И адзінае, што еще можно дадаць, была такая, скажем, винтовая лесвіца, сходы такие, якія по периметру самой вежи, унутры вежи шли, яны были мураванными, так? Вось. Ну вот некоторые такие вот детали, как вы кажете, пазлы яны складаюцца, тады мы трошечки лепш як бы разумеем вот эту ситуацию, як чаму так это описывалось у летописах. Потому что вот на объекте мы бачым такие вот реальные конструкции. А з іншага боку, вы калі вось распавядалі пра то, як вы вывучаеце гэтую кафлю, якую размалёўвалі, вы таксама складваеце сваю легенду, ось як вы сказалі, што мы падумалі, што ёсць такая верагоднасць, што яны прыехалі разам з князёўнай на гэтыя землі. Ну, так версія. Так. Добра, вы про легенды, вот любите вы легенды. Фёдор Покровский в 19 стагоддзі записал такое паданне мясцовае, што вот два гэтых замкі, Медніцкі і Крэўскі, будавалі два браты Волаты. Калі яны іх будавалі, яны перакідываліся кельмамчыкамі, масцярком. І мы знайшлі гэту кельму. Мы знайшлі масцярок, якім перакідываліся гэтыя два браты будаўнікі замка. Это якраз 12-й год, мы выбирали вот этот завал стены, и там такие, как бы, ну, как сказать, крыца. То есть такой, ну, не крыца, а конгломерат. Цегла, вапна, и внутри их лежала, ну, тяжковатая железная кельма. И вот теперь питание, ну, две версии есть. Она лежала внутри, и тому, до речі, вона видатно заховалась, тому що вот лежала в этой рущине без доступа кислорода. Ага, мы все нормально ее выставляли, уже провели консервацию металла и передали в музей Сморгонский. Вот. Хотя мы, конечно, говорим все про Крэўскі музей, что у Крэўскім замку, да, павінен возникнуть гэты музей. Вось. Так что вот мы знайшлі мастерок вот этих двух братов Волату. Так вот, можно сказать, які будавали замок. А чему он там лежал на стене? Кажу, две версии. Альбо сгубили, как бы, такое может быть, любые железные, металличные инструменты, это каштовность, старожитностью. Там мы не можем нормально локализовать место битв. Там металла не застаецца. Все разбирают, разумеете? Альбо самі бакі, сама войска, альбо селяне приходят, металл ніколі не застаецца. Мы можем адзінае, ну, слухайте, колькі палякі ці грынвальдскія палі копаюць. Ну, как бы ведаем, да, вот грынвальдскія палі, ну, так вот, как на самосправе так ладно локализовать? Не атрымліваецца. З 16 стагоддзя толькі магчыма, калі з'яўляюцца кулі. Калі огнепальная зброя, это уже больше-меньше можно за этим денежить. А тут металличная кельма. Так. Значит, альбо ее сгубили, ну, альбо вот еще есть, до речи, еще одна есть версия, такая абсолютно легитимная в этом контексте для этого периода, версия будаўнічай ахвяры. То есть, разумеете, ахвяра повинна, ну, некую каштовность являть себе. И я, в принципе, могу допустить, что ее вот кинули в эту кельму, как дорогий предмет, у стену замка, в забутовку. А это была забутовка, потому что, як замок будуются щеки, такие каменные, а еще цегла, а внутри где забутовка.
такімі пластамі заліваецца. Мы нават гідразроўні маглі бачыць, як вот пласты рошчыны кладуцца. І вот у гэтых вот рошчыне вот у забытоўку было кінута кельма. Так што я не кажу, што гэта была менавіта ахвяра, але я цалкам магу дапусціць 50 на 50, што гэта версія апраўданая і, як кажам, легітымная. Ну, мне яна больш падабаецца, мне падаецца, што... Розныя павінны вылічыць версіі, але у кантэксце сярэднявечча яна как бы абсалютна лагічная, разумееце, яна кладзецца. То есть сярэднявечны чалавек, в прынцыпе, мы разумеем, што ён мог так паступіць. Ты больш, калі будуецца рэзідэнцыя, мураваны замак, так, і хто б то не было, ці это былі ганзейскія майстры, конечно, они присутнічалі в этой будовлі, потому что у нас не было такого, кваліфікацыі, skills. Слухайте, я вам столькі распавёл пра скляпенні, то вы разумееце, што это вельмі сур'ёзная штука, безумоўна, павінны былі ўдзельнічаць нейкія іншыя майстры. Так што і для ганзейскіх майстроў я таксама мяркую, там магла быць з'ява прынятая такой ахвяры. А калі казаць пра археалагічныя раскопкі, вось таксама распавялі зараз, што была легенда, і вы знайшлі тое, што адшукалі, то бок вы таксама вывучаеце ўсё, што ёсць, глядзіце, і адразу там я хачу адшукаць што заўгодна. Там, вось кельму, напрыклад, так, і вы пачынаеце шукаць. Яна можа быць тут і тут. Ці археалагічныя раскопкі праводзяцца адразу цалкам вакол нейкага аб'екта, вось вакол вежы. Як гэта ўсё пачынаецца? Не, конечно, мы не знаходзім то, што хочам. Метад археалагічны — гэта комплексное даследаванне пэўнага участку землі, так, з улікам папластавага здымання грунту, фіксацыя всіх знаходак, фіксацыя, фотафіксацыя, сітуацыя, замалёўка і тым ліку нівеліроўка, то есть узроўні знаходжання. Так. Можа быць, вам для вас падаецца, што палявы сезон — это самае цікавае. Сама справа так яно ёсць, але я бы сказал, што тут чвэрць працы, калі не менш, потому што нас чакаюць вялікія перыяды апрацоўкі інфармацыі, інтэрпрэтацыі. Мы збіраем просто матэрыял в палявым сезоне, і наша місія і адказнасць навуковая зафіксаваць паводле методыкі всю эту інфармацыю, а ўжо потым мы ее аналізуем, з этого нешта выносім і даследуем ўсё. У 2012 годзе вось вы зрабілі такое суперадкрыццё. А што было далей? Вось вы кожны год прыязджалі ў Крэва. Кожнае там лета працавалі тут. Я правильно разумею, што гэта так? Практычна вот з 12-го году кожны сезон я праводзіў у Крэве не такі даўгі, як цяпер, потому што у меня цяпер сезон пачаўся анамальна сёлета у лютым. Можете себе видеть. Што? У лютым? А што археолагі могуць рабіць у лютым? Прыехаў намеснік міністра, сабралося кіраўніцтва раённае, бюрэстаўрацыі, даем грошы, все, вы за гэты год павінны все это зрабіць. Разумееце, мы суправаджаем все земляныя працы археалагічным наглядам, мы ведзем па меры неабходнасці, калі чым ідэя нагляда, калі мы нешта мы наглядаем, збіраем нейкія артефакты перамешчаныя, але калі мы выходзім альбо на пласт, нейкі рэальна нейкую канструкцыю, мы можам паводле заканадаўства, і тут гэта працуе, патрабаваць даследавання. То бок вы спыняеце ўсе працы, якія адбываюцца, і кажаце, пачакайце, мы спачатку нешта паглядзім. Не то, што там зусім спыняем, але вот на канкрэтна гэта месца, я па-іншаму скажу, мы не спыняем, а вот мы кажам, мы тут будзем даследаваць гэта месца. І міністэрства цалкам заняла нашу пазіцыю. Творчая частка бюрэстаўрацыі, зразумела, ім хочацца хутчэй ўсё это рабіць, да. А вот тут я, еще раз, может быть, я зашмат сёння пра гэта кажу, я просто быў прыемны так вот уражанне маю, а то як наше міністэрства культуры, канкрэтна той дэпартамент, які займаецца аховай спадчыны, рэстаўрацыяй, так, ён цалкам прымае нашу пазіцыю як даследчыкаў, так, і это важно, это есть адміністрацыйнае рашэнне, а Б, пад гэтым тады як бы нейкі фінансавы грунт будуецца. І з лютага тут был паставен павільён
Пригнана теплопушка, отепляли грунт, і я був вимушений, що не зовсім мені подобалося, я був вимушений з лютого почати. Я фактично тепер кожний тиждень, некілька днів проводжу у Крэве ад лютага. Вы праводзіце гэты час тут, таму што вось кожны тыдзень нешта дараскопваюць, ці што? Ці як гэта? Ну, спочатку был нагляд, а потом пошли раскопки. Так, праца ідзе археалагічная, даследаванне. Скажем так, даследаванне, потому что оно может быть у двух формах: нагляд и раскопок. Археалагічнае даследаванне тут адбываюцца ад лютага в 25-м годзе. Мне это, конечно, так тяжковато, потому что мне пришлось, відповідно, всі плани скорректовать. Але з іншого боку, ви розумієте, приходится приоритеты выставлять. И потом, зараз такий гарячий сезон, период. Ён же скончыцца некалі, правда? І вежаеш, нешта было, і пасля фрэсак такое, пра што трэба варта распавесці, што таксама нешта неверагоднае, магчыма, знайшлося? Не то, што неверагоднае, але вельмі карыснае. Лічылася, што ў Крэўскім замку 2 брамы, а другая брама, так званая малая. Мы не маем тых назваў. Так, дарэчы. Великую браму, конечно, все бачылі, побач з данжонам, там, дзе контрафорс такі магутны стаіць, адразу такі турыстычны выгляд. Насупераць у сцяне была іншая брама, падрыхтавалі праект, прыблізна так паклалі, даволі дакладна, дарэчы, між іншым. Але што адбылося далей? Мы ўжо тут умешаліся, просто пачалі ініцыявалі разборку завалаў з нашым наглядам археалагічным. І потым мы нават разабралі ту канструкцыю, якую скрылі. А штука такая, глядзіце. Малая брама, як такая гатычная, з такім завяршэннем класічным гатычным, яна прыснавала да Першай светнай вайны. Яна была разбурана... Не так давно, можна сказаць? У 17-м годзе яна цалкам была разбурана. І штука такая. Мы бачым фотаздымкі. Па-другое, калі пачалі разбіраць завал, за гэтым бункерам, які стаяў, мы знайшлі, між іншым, рэдкую штуку для даследчыкаў Першай светнай вайны. Мы знайшлі кулеметны стол. Пляцоўка бетонная, на якой у пазы монтировался кулемет Максима. Мы ведаем, што на самім замку стаялі казерскія войскі, насупраць, за Юровой горой расійскія пазіцыі былі. І з восені 15-го года до пачатку 18-го года тут была пазіцыйная вайна. Восені 17-го года уже не было такой вайны, былі там Братанія, але фактычна фронт стаяў до пачатку 18-го года, до лютага недзе. Казерскія войскі я перакаструю падзеі, скарысталі гэту браму, яны скарысталі этот ніжні празор, ніжнюю плашчыню брамы і зарабілі там кулеметную пазіцыю. І зарабілі кулеметны стол. Дарэчы, ведаеце, на Смаргоншчыне, Крэўшчына, але сёння Смаргонскі раён, так? Тэма Першай светнай вайны, сапраўды вельмі важная. Эта вайна знішчыла і Смаргонь, і Крэва. У савецкі перыяд тэма Першай сусветнай вайны замоўчвалася. Таму што была тэма рэвалюцыі. В прынцыпе, так і ёсць. Рэвалюцыя, як па мне, безумоўна, вынікала з Першай вайны. Каб не было вайны Першай сусветнай, эти безумные режимы монархічныя, яны ще ацалелі б. А так они увязаліся, ніхто, ні Габсбургі, ні Романовы, ні Гогенцоллерны, ні Османская імперія, ніхто не выжыў. И война замочивалась, так? И тому это все было занедбано. Теперь пошли все это разбирать. Тут вельмі шмат россиян приезжает, потому что вы зверните увагу, что для россиян эта тема вельмі важна, а у них нема мясцін памяти. Добра, там немцы дошли до Пскова, але все мясціны памяти практично вот у нас тут. Так. Еще там Ковна, Ковенская фортеця, крепость, Украина, а в принципе Беларусь. А где была ставка царская? Спочатку у Барановичах, потом у Могилеве. В принципе, Беларусь для россиян такое сакральное место по Першай светнай войны. И я чему это распавядаю? У
так, у леташнім жніўні адчынялі, ну так фармальна уже, афіцыйна, лепей так сказаць, я неправильно сказал, афіцыйна адчынялі мемарыял Смаргонскі першай вайне. І я памятаю, як прыехалі вот эти вот там з Томска некалі, там кожны нейкі полк свой рэпрэзентуюць, ну, рэканструктары. І вот я ім паказваю гэту кулямётнае гнездо, ну, яны ніколі его не бачылі, яны только чыталі пра яго, а тут вот как бы рэальнае. А для нас які тут прагматычны сэнс? Таму што гэта кулямётнае гнездо было зроблена ў гэтым празоры брамы, і яно захавалася. Брамы нема, кулямётнае гнездо ёсць. І таму мы змаглі пасля супастаўлення фотаздымкам перыяду Першай светнай вайны, пасля інфармацыі здабытай, як мы раскапалі гэта гнездо кулямётнае, мы змаглі супаставіць інфармацыю, і мы змаглі дакладна лакалізаваць месца малой брамы. Ну, некалькі метраў яно скарэктавала. То есть, ну, знаете, мы прапанавалі навуковую рэканструкцыю. Вот этим штукам. Вот. Я лічу, что в плане методики это может быть не такая вау падзея, может быть так сбоку, но але в плане реализации мэтаў кансервацыі і выканання методики ставрацыйных, я думаю, это вот вельмі вот цікавы і пазітыўны прыклад. А гэтая брама будзе аднаўляцца? Адноўлена. А ўжо адноўлена, да, так? Она адноўлена, причем она вельмі, ну скажем так, я мяркую, яна адноўлена па абрысах больш дакладна, чым галоўная брама. Ого. Да, ну да галоўную браму яны аднавілі, яны зрабілі паўцыркульным. Паўцыркульнасць таксама ўваходзіць, ну, у гатычную канцэпцыю. Былі і пацыркульныя аркі. У нас такая была дыскусія, вся іканаграфія, ну, все выявы, якія мы бачым па Крэўскаму замку, яны даюць нам стрэльчатыя нішы. Стрельчатые арки вокон, стрельчатые обрамления вокон, стрельчатая арка малой брамы. Я мяркую, что и великая брама, конечно, была с такой аркой. Ну, ладно, добро, это как бы реконструкция такая. Вот. Самое важное просто засигнализовать, показать, как я разумею ситуацию, паводле венецианской харты. Показать, где аутентичные конструкции, где обновление. Вот. Тут еще, ну, тут праца еще не скончена на Крэўскім замку, таму до конца этот ну, сюжет не реализованы. Мы размаўлялі з архітэктарам. Вот Алена Каральнок, она так вельмі, ну, позитивно на все наши прапановы адгукаецца. Ну, есть завжди нейкі так тэхнічныя абмежаванні, вы разумееце. Нават часам не фінансавыя, а тэхнічныя. Вось. І мы размаўлялі, што там нават дзе не так добра відаць, трэба будзе некую такую правесці паласу, паказаць, на якім узроўні захаваўся аўтэнтычны мур і дзе ён рэканструяваны. Так што малая брама, яна нават адноўлена больш дакладна, мне здаецца, за вялікую браму, і за ёй аднавілі вот этот зноў бункер, ну, дак, немецкий, казеровский, конечно, Первой светной войны. И тут есть такая проблема, ну, зно-таки она выкликала дискуссии, хочу вам сказать. Была полемика и навуковая, и громадская, и публичная, и медийная. Нам часом закидали, ну, не претензии, за увагу робили, а может и нават претензии, что тут ховаться. Что вы обновляете? Вы обновляете средневечный замок, теперь светную войну. И вот такая есть дилемма, что мы обновляем. Я думаю, что мы консервуем все следы исторической присутности разных периодов. И хочу дальше вам сказать, что в этом плане исторический ландшафт так само является каштовностью. А что я маю на увазе? На территории дзедзінца, то бок уласна двары Крэўскага замка, маюцца воронки Першай светной войны. И тут есть полное поразумение, погоднение с проектантами, с проектировщиками, с архитекторами, которые ведут этот проект. И с нашего боку мы заховываем эти воронки. Застанутся вот, как сведчение войны. Потому что, разумеете, война — это не абстрактная штука, вот показать, вот, как разбурение, эти разбурения отбываются, какие имеют наступства. Наше, ну не то что лоббирование, але наша такая позитивная настойлівасць у теме захавання слідоў Першай сусветнай войны, ну так само, может быть, з'яўляецца нашим доробком.
там так, наш унёсак. У нас вельмі шмат артефактаў, часам нечаканых. Каля правалу сцяны мы знайшлі сметніцу Першай светнай вайны. Ну, зразумела, нямецкую, кайзераўскую. Нас здзівіла, што там было шмат пляшак. З-пад Рэйнскага, был шнапс. Ну, а слушайте, я вам распавядаю не абстрактную гісторыю. Рэч в том, што у расійскай арміі, расійская імператорская армія, в России, Российской империи, с первых дзён войны был введен сухий закон. Ну, дарэчы, довольно вядома, што калі была рэвалюцыя ў 17 годзе, вот, грамілі гарэлачныя склады у Петрограде, так, публіка кінулася. У России был сухий закон, Российской империи, так. У немцев не было сухого закона. Но у немцев горш было с харчеванием. А у российской армии нема алкоголю. Ну, нормально с продуктами. Ну, по часе военным, конечно. Особливо тычыцца першыя гады войны. Я не кажу про 17-е. В принципе, армия забеспечивалась больше-меньше до 17-го года нормалёва. И вот, вы разумеете, какие сувязі з'являются? Ну, калі с осени 15-го года у вас фронт, позиційная война, то есть, натурально у вас наладживаются коммуникации, и мы маем сведчанне, что вот ішоў обмен алкоголя на продукты и наадварот. Вот, так. То есть як можна выйсці, да? Там знайшлі файку такую в баварскім стылі, люльку такую порцеляновую, разумеете? Там такая павінна была бы еще даўгая трубка быть, ну она не захавалася, але вот сама это вот контейнер, где курыўся табака курылася, да, вот она такая ёсць. Я ведь здзівіўся, что вот в немецкой сметнице мы знайшлі алюминиевую фляжку российской армии. Там штамп есть. Я потом подобал литературу, зацвердженная статутами. Там штамп есть, там Варшава. Ну, я так разумею, что вот когда лоукостами вылетали, Модлине, Новогеоргиевск, там была такая колоссальная фортеца, и там стояли, под Варшавой, и там стояли колоссальные склады РИА, Российской императорской армии. А немцы территорию царства польского, ну, Привислинские губернии, так это уже, видать, называлось, вельми хутка заняли. Ну, потом стопорнулись, а потом снова был наступ, когда дошли до вот этой линии. И они вельми хутка взяли эти базы, и там вот весь этот инвентарь армейский заховывался. И вот немецкие жарнеры, я так поглядел, с задоволеннем карыстались этими фляжками. И, дарэчы, теперь выставлена у Смаргонскім музеі, и здымак вот этих артефактов часов войны есть как раз на плакатах, на этих постерах, что выставлены у территории замка, Кревский музей. Конечно, это не фрески, это не такое открытие, але, слухайте, я бы так сказал, что это вот нам показывает вот это как раз новый кірунак. Ну, окей, еще один кірунак. Так. Археологии военной. Ну, што атрымліваецца у Крыва, ну, просто пласты, яны працягваюцца, можна сказаць, увесь час. З самага пачатку, як вы казалі, з жалезнага веку тут даследаванні ішлі, а тут яшчэ замак, потым першая сусветная, ну, і ўсё можна гэта прасачыць менавіта артефактамі. Гэта ж самае цікавае, што можна пабачыць, вось некаму прыехаць і гэта ўсё пабачыць. І яны ў сваім такім вот аўтэнтычным месцы все ці знаходзяцца артефакты, разумееце, вот яны адклаліся у выніку вайны, падзей ваенных, і, ну, мы можем рабіць нейкія такія высновы, вот, дзякуючы этому. Ну і так, і тады ўжо вельмі, канешне, хацелася б дачакацца гэтага музея, каб гэта было ўсё ў Крыві пабачыць можна было. Таму што калі ты бачыш і месца, а не проста, напрыклад, у Смаргонскім музеі, гэта, канешне, па-іншаму ўсё глядзіцца. Конечно, так, згодна. Тады давайте паразмаўляем пра вось гэтую трэцюю вежу. Калі пабачылі там першыя навіны пра гэта, там, не ведаю, мне падаецца, там нават былі гэтыя такія надпісы, як сенсацыя, нешта такое. Ну, прэса так і падавала, між іншым, конечно. І так, і ў мяне адразу такое пытанне. Гэта археолагі таксама, яны адразу, калі нешта знаходзяць, нешта незвычайнае ці нечаканае, яны, не ведаю, бегаюць па раскопе і там, типа, радуюцца, як гэта адбываецца. Вось вы калі адкрылі, што адбылося? Вы такія, ну, добра, гэта, канешне, круто, мы адшукалі трэцюю вежу, якой нідзе не было. Праз пару дзён мясцовыя краязнаўцы запрасілі мяне на такі вот вечарынку, пікнік
у себе на хутары вот под Крэва, прэзентавалі мне пляшку напоя белого колеру, на якім был цэтлік, адрукаваны, каляровы, выява Альерда, выява замка с 3 вежамі, і напой назывался 3-й вежам. Вау. Так что, в принципе, я вам так описал. Ну, это, конечно, разумеете, что тут, ну, есть медийное прочитание, зразумела, и есть такое навуковое. И в плане навукового такого темперамента даследчики, конечно, максимально устрымліваюцца ад таких, ну, фразаў, як сенсацыя. Тым больш, калі гэта, ну, не до конца обґрунтавана. Вот поглядите мою ситуацию. Я то уже зразумел, я то ведала, что это 3-я вежа. Уже так, реально. Але, разумеете, я маю абавязак, як навуковец, выкласці гэта мовай аргументаванай, зрабіць публікацыі, даследчыя, прыкласці дакументацыю, ну, маецца на увазе фотаздымкі, графіку, каб моя ідэя, вот маё адкрыццё стала легітымнай сярод навуковай супольнасці. Разумееце, паводле этыкі навуковай я мушу стрымлівацца. Ну, але з іншого боку, мы з вами жывем у інфармацыйную эпоху, і у меня няма шансаў. То есть, калі мы нешта цікавае знаходзім, оно разносится. Ну так. Да, вот. И, в принципе, я вам могу абсолютно цвяроза, незважаючи вот на пляшку з белым напоем 3-й вежа, якая была там пару год тому, абсолютно отказно сказать, что это, конечно, сенсация. У чым сенсация? Вот я вас патлумачу. Слухайте, мы стоим с вами, конечно, на плечах наших попередников. Моими попередниками в Крэўскім замку были такие постаті, як Михай Ткачоў, Олег Трусов, Игорь Чернявский, вот який, ну, непосредственно стал моим наставником. И, безумовно, у Ткачова и Олега Трусова, ну, не могло быть полной картины. Як, зрэшты, ее нема и зараз до конца, но мы маем богатейшую картину. Ось. И у Михася Ткачова была концепция, ну, як бы логичная, оправданная. Я ее называю Фольксбург. Концепция Фольксбурга, народного замка. В том смысле, что это, сапраўды, у нас великая территория замка, и она прототипом быццам бы взяли из немецких кастель, які ну, списаны з рымских лагеров. Это вот в Палестине такие замки будовались подчас крыжовых походах, но они были по объему, по параметрам, если сказать, меньше. И вот идея Ткачова, что вот этот великий замок, куда могло сбегаться подчас небяспеки мясовое насильство, причем не просто насильство, там и с быдлом своим. Вось. Ну, увогуле, месца такой хованки, оно не адмаўляе вот эти апошнія наши працы, наши даследавання, ну, что сапраўды замок некого прикрывал. Але теперь у нас есть один вельмі важный акцент, но про які я скажу еще, коли закончу эту вот фразы. То, что мы знайшлі куды больш багатую структуру замка, вот не там Фольксбурга, мы нашли резиденцию. Мы теперь можем стверджать, что Крэўскі замок — это резиденция вот Альерда, Ягалы, вот это домен гэтай часткі Гедеміновича, это ихнее уласное княство. Вот, не агульная держава, вот конкретно ихние часткі роду. И архитектурно она куда больше богатейшая, разумеете. Ну, мало того, что вот эта малая вежа, все думали, ну ладно, там в конце 14-го стагодия, там, дарэчы, это версия Михая Ткачова, что перед Великой войной пачаў будаваць Вітаўт. Не зусім так, тому что, по-перше, я думаю, то раней это за Альердом пачалі будаваць. И Вітаўт тут был у зняволенні. И бацька тут был забіты. Забіты, так. Загінуў. Але гэта не домен Вітаўта. Кейс тут, бацька Вітаўта, так? И Вітаўт. Ихний домен Трокі и Гарадзенскі замок. Вот это замок Вітаўта. А гэта Альерды и Ягайлы. Разумеете? Вось. И калі мы знаходзім 3-ю вежу, так у нас цалкам змяняецца как бы уяўленне про структуру замка.
Міхай Ткачоў у свой час зрабіў такое вельмі цікавае адкрыццё. Ён знайшоў не сцежку, такую брукаванку такую, якая ішла, як мяркуецца, ад галоўнай брамы у бок малой брамы, а там унізе было балаціна. Ну, ввогуле мы мяркуем стал. Разумееце, замак будаваны рэальна ў балоцістай мясціне, таму тут на дзіва вельмі такая датасоўна, вельмі прагматычная, на вельмі даволі высокім узроўні канцэпцыя гідрарэгуляцыі прынята. Разумееце? То есть там зроблены такія гідралагічныя нішы, якія адцягвалі ваду. Вот. Гэта як бы вельмі важна. Ну і меркавалася, што это вот там стаў, тут пагорачак, тут знайшлі з Олегом Трусовым у 1985 годзе падмуркі, ну, может быть, кашараў, казарм гарнізона. Ну і все як бы, ну і вежа жылая. А мы знаходзім і ўжо можам давесці, што мало того, што адна вежа была новая, так яны ще паміж сабой былі звязаны мураваныя галерэі, лініі шэрага мураванак. Все, так, гэта вся сцена за вот это усходняе, ну, лічыцца паўночна-ўсходняе, даруйте, паўднёва-ўсходняе, паўночна-ўсходняе адноўленая. Яна вся была забудавана, причем мураванымі аб'ектамі. Это, конечно, ну, цалкам заменяе наше уявление про замок, потому что он спрощенный, оказался больш складаным, больш засіленым, больш гаспадараваным. І для гісторыі Крэскага замка, для аналіза вытокаў мураванага дольства Великого княства, это, конечно, вельмі значнае адкрыццё. Ці можа быць такое, што праз некаторы час знойдзецца, напрыклад, 4-я вежа? Ну, можа быць, але ведаеце што? Не выглядае, тому что вот этот кут, это атрымліваецца заходні кут, ён, ну, правда, што, ён был разбураны вельмі рано. А еще такая штука, знаете, что высветляецца, что на стыку стен, на кутах, дадатковы напружанне дынамічна ўзнікае. І куты якраз вельмі лёгка разваливаюцца, калі трошечки вострые. Я зразумеў. І вот гэты кут заходні, про які я вам спавядаў, якраз он найбольш развалены. Но я там так глыбока не капаў. Там закладаліся шурфы ў ранейшы час, но як бы не было прыкмет. Вот лідскае піва пачатку стагоддзя там ёсць бутэлькі. Мы знайшлі завал бутэлек лідскага піва пачатку 20-го стагоддзя. Ну вот, да, и нам богдановский доследчик Владимир Богданов, мы вот так, трошки спрачаліся на конференции. Я думаю, он имел рацию. Я думал, что это следы вандровок. И он довел, что он меркует, что это вот немцы. Потому что за оккупацию Первую войну Бровар вовсю протягивал, и другую он працавал вовсю. Вот. Это вот немцы пили пиво на замку, да, и там вот мы знайшлі, ну не выглядая, что там могла быть вежа, а вот еще штука такая, по вежи и этой конструкции. Мы их открыли, ускрыли археалагічна і даведзем в адпаведных публікацыях, але вельмі цікавыя рэчы вот у замку адбываліся пасля Першай вайны, 30-х и 40-х годах. Мне был знакомый, ну, мне был ведомый, лепей сказать, план реконструкции некого В. Абуховича, Крэскага замка. Это 38 год, часопіс варшавскі «Земя», ну, такі «Земля», краязнаўчы часопіс. И там один вываз был присвячены Віленшчыне, Віленскому воеводству. И там, вот я вперше не побачил план замка, які я ўспрыняў як абсалютная фантазія. На гэтым плане невядомого мне В. Абуховича, по-польску В. Абухович, мы шукаем, хто гэта, архітэктар, інжынер. Ну, я уже консультаваўся і ў Вільні, мы пакуль не маем адказу. Я думаю, вот што. Ён браў удзел у камандзе, якая
на працягу 1929-30 гадоў займалася кансервацыяй руін Крэскага замка. І гэта вельмі важная тэза, потому что я хочу сказать, что вот некаторыя абураюцца, что сённяшняя кансервацыя заменяе вобраз Крэскага замка, як яны прызвычаіліся, так? А я могу так кваліфікавана сцвярджаць, што гэта вобраз, які был створаны вот в 29-м годзе. Кансерватары, реставраторы злепілі вот з этих руін то, что мы успрымаем як романтычны вобраз руін. А все было по-іншаму, трохі по-іншаму. Так вось, вернемся до нашего загадкавага Абуховіча. І ён першы, хто паказаў трэцюю вежу Крэскага замка. Мы успрымалі так полной фантазии. И плюс такую вот забудову паміж этими вежами. Теперь я разумею, якім чынам гэта магло адбыцца. Мы знайшлі побач трэцяй вежы бетонную плиту, там были немецкие позиции, казерские, Першай светнай войны. То бок, можно так нават жартаваць, что першымі, хто выйшаў на эту вежу, были немецкие жаўнеры Першай светнай войны. Пасля войны, Крэва было просто деструкция, насельніцтва выселенае, пасля рыжскай мірнай дамовы, там Сібіру з Паволжья, крэўскія пачалі вяртацца, галеча полная. Яны разбіраюць гэтыя гофру крупавскую ў бункерах нямецкіх, часам жывуць, а цяпер толькі ўжо дажываюць у век якасці гаспадарчых пабудоў, а раней это былі нават жывыя. І яны разабралі вот все эти канструкцыі ў замку, а плюс у 29-м годзе пачынаецца кансервацыя. І пачынаюцца працы, у тым ліку земляныя. То бок, разумееце, пра што я кажу, што у 1929 годзе працаўнікі каманды рэстаўрацыйныя, якія прыехалі на замак, у выніку тых прац пабачылі больш, чым мы бачылі чамусьці ўжо пасля вайны другой сусветнай. Разумееце? Ён бачыў рэшткі гэтай вежы трэцяй, і я нават ведаю, якія рэшткі. Гэта гісторыя мае свой нечаканы працяг. Нам удалося знайсці у Ковенскім архіве матэрыялы 1942 году, паўтаруся, 42 году, калі сюды прыехалі два літоўскіх архітэктара. Адзін з іх был, правда, Макарявічус, другі Лаўрынавічус. Вот. Гэта тэрыторыя, каб вы разумелі дакладна, так? Гэта тэрыторыя у плане адміністратыўнага кіравання акупацыйных тэрыторый была перададзена оберкамісарыяту Літауэн. Гэта была не Вайсуртэнія, са сталіцаю Менску. Так. Гэта была Літауэн. І немцы нарэзалі практычна ту тэрыторыю, якую парыжскай, не парыжскай, а па дамове 20-го года Ульянов Ленин передавал Литовской республике. Это был такой вот, в принципе, такая политика ченджа, обмену, как бы такая, все равно перемагчи сусветной революции, тому для их территории не имело. Да. И немцы уже в другую войну оккупационной администрации передали вот этой территории под громадянское кіраванне. Это не литовская держава, конечно, вы сами разумеете, но это, скажем, некая вот форма існавання грамадзянскай адміністрацыі з заключэннем мясцовых жыхароў. Вот это вот Літауэн, вот Літва, так? Літауэн. Цікава, што сталіца была не ў Вільні, а ў Коўні. Вот немцы не далі зрабіць сталіцу ў Вільні. І, конечно, вот Вільню цікава, з Коўна, конечно, яны спрымаюць так свая тэрыторыя, прыязджаюць, увидеть себе, для мяне таксама такі фантастычны сюжэт, ідзе вайна, там фронт, 42 год еще как бы не до конца ясно, куда хилится, хотя блицкриг уже сорваны. Ясно, что блицкрига не будет, так? Война на два фронты. То есть, и вот приезжают эти литовские архитекторы, и они робят обмеры Крэскага замка. И материалы этого обмеров заховались на сёння у
Ковенскім архіве. Так? І от паглядзіце, калі ласка. Я даў павелічаны фрагмент. Яны пунктирам. То бок она не вельмі выразна выступала, але яны пазначылі частку сцены трэцяй вежы. А Абухович мог бачыць яшчэ больше. Ну так. Але разумееце, вот эти все матэрыялы мы знайшлі уже пасля таго, як мы сфармавалі гіпотэзу пра трэцюю вежу, таму што как бы сама гісторыя абнаружэння таксама па-свойму інтрыгоўная. Глядзіце, мы падчас расчысткі грунту завалу в гэтым куце Крэскага замка, а ён был абвалены на самой ранней кинографии таким чином. То есть вот то, что мы маем замалёўкі з пачатку 19 стагоддзя, гэта кут уже абвальны. И разумеете, мы расчищаем гэты завал, и мы знаходзім на стене цагляную муроўку. Ну, следы цаглянай муроўкі. Причем по памерах цэглы 14 стагоддзя. Тут трэба разумець, што асноўным будаўнічым матэрыялам Крэскага замка з'яўляецца камень. Левы камень, валуны. Цэгла выкарыстоўвалася толькі ў самых адказных інжынер-архітэктурных момантах. Там нішы, праёмы, аркі, скляпення. Ну і вот этот пас цагляны, які цалкам як бы ідзе ў версіі па замку, а все астатняе каменнае. І калі мы знаходзім унізе цагляную муроўку, это для нас явное сведчанне, явный знак архітектурна-археалагічны, што тут была камяніца. Ну, вельмі здзіўна, ну, может быть. Заклали разведачны шурф, знайшлі некую частку такого разбурного подмурка. Вот, всем обратно, все туда есть. Потом высветляецца, што гэта падмурк, ну, что-то больш складана, гэта першай пабудовы да пабудовы вежы. Там мы знаходзім, ну, скажем, пражскі грош. Ну, это материал 15 стагоддзя, да? То есть вот есть и докладная фиксация. Дахоўка там лежит, ну, все ясно. Потым мы вступаем у камунікацыю з геаграфічным таварыствам, беларускім геаграфічным таварыствам. Яны приехали, провели георадарное даследаванне. Это такая тележка, якая ведется, гонится. И, разумеете, шансы на даследаванне, ну, на вынікі пацітыўнага даследавання былі вельмі малыя. Чаму? Таму што геарадар, ён знаходзіць і вызначае анамаліі. Ну, то, што як бы адрозніваецца ад нармальнай звычайнай картины. Но, слухайте, у нас же весь замок аномалия. Ну, разумеете, все это вот обвалено. Руины замка. По-другое, это война. Весь Крэскі замок нашпігаваны металлом Першай сусветнай войны. Это аскелепкі снарядаў, гільзы, разумеете. И феноменально, ну, георадар показал некую аномалию. Так, и в принципе докладно показали, потому что мы на наступный год заклали траншею. Так, у нас зараз 25-й, это был 23-й год был так. Мы заклали траншею и сели вот на эту стенку. Мы тогда пачалі уже вот, ну чаму мы пачалі інфармаваць? Потому что нам трэба было знайсці падтрымку. 24 год был провальный в этом сенсе, что мы заявляли. Я нават организовал, на сутрач мне пошел, вельмі падтрымаў директор нашего института. Мы провели адмысловы семинар, круглый стол в нашем институте. В принципе, там чыновецтва доўкнулася, там вот, из Гародня, то есть Гародненская область, да, из Министерства культуры. Ну, послухали, разошлись. Я так думал, ну, где я репрезентовал вот эти вот выники, то, что я вам показываю. Ну, я думаю, что и так все и скончится. Ну, и феноменально, вот, оказывается, наши все намагания недарэмныя. Вот, раптам на початку года нас ставить перед фактом, что вот будем копать третью вежу. А копать у лютым. Вот такая история, разумеете. Але для вас гэта, ну, лічыць перамога. Ну, конечно. То есть, разумеете, мы знаходим, здобываем такую информацию про архитектурную историю Крэскага замка. Зараз по природному асяроддзю. У нас зараз дрэва пайшло. 3 дні тому мы знайшлі лагу 14 стагоддзя.
унізе пакладзена вежы 4 метра. Я не ведаю, як это весь цяпер на кансервацыі, но мы хочам паспрабаваць ее захаваць, калі это атрымаецца. Таму што вы самі разумееце, калі вымаеш яна была вільгаццю ў вадзе, і это кансервацыя. Так, я разумею. Калі на кісларод пачынаецца працэс акіслення, распаду, таму мы пакуль з вады не вымаем ее. Я правёл фіксацыю, там фото, адмеры, вось. То бок вот эти вот открытия, яны ідуць весь час. І ведаеце, што гэта узбагачае і гісторыю замка, але міністэрства хоча рэпрэзентаваць, дэманстраваць, музіфікаваць і дэманстраваць вот гэтай руіны вежы, падмуркі вежы. Это сапраўды вельмі цікава. Ну, разумееце, з'яўляюцца нейкія такія вот акцэнты. І сама фактура замка как бы павялічваецца. А тут мы знаходзім нейкія яшчэ новыя артефакты, новыя сведчанні, новыя сліды. Гэта яшчэ ўсё ўзбагачае замак. Так што гэты ход даследавання был абсолютна апраўданы, але ён як бы сам па сабе аўтаматычна не здымае все пытанні. Атрымліваецца, што яшчэ новыя пытанні ставіць, і вот это уже наша праблема адказнасці, прафесійнасці і здольнасці вырашаць праблема адстойвання пазіцыі, што вот гэта трэба даследаваць, а па-другое гэта трэба неяк заходзіць і рэпрэзентаваць. Не заўжды только ад нас залежыць, таму што ёсць і тэхнічныя аспекты. Пакуль што сезон еще, дарэчы, летні толькі пачаўся, хаця археалагічна для мяне з лютага ідзе. Так што пад канец года будзе нешта больш яшчэ ясна вот по таму пункту, што мы зможам прадставіць нашай публіцы для азнаямлення ў гэтай вежы. А ці вось археолог можа неякім чынам, я разумею пра рэсурсы, увесь час вы кажаце, спланаваць вось колькі трэба часу, каб, напрыклад, вось нешта зрабілася ці зрабіць вось гэтай трэцяй вежы. Вось ужо яе цалкам не ведаю. Паказаць, вось колькі сапраўды па часе гэта трэба. Глядзіце, як я бачу сябе сітуацыю, гэта абмяркоўвалася на тых нарадах выездных міністэрскіх, які былі тут, мы ў гэтым сезоне правядзем ускрыццё цалкам вежы. На восень, перад зімою, мы абкладзем ее цэлафанам канструкцыі і засыпем песком. Гэта кансервацыя на зіму. За гэты час будзе адбывацца праца над праектам. Разумееце, а праект ж не толькі сесці архітэктару, уже не за кульмана, а за кампутар, але праект гэта еще такія стадыі, як экспертиза, зацвярджэнне. Тым больш, што гэта гісторыка-культурная каштоўнасць. Дарэчы, Крэскі замак ужо ў першай катэгорыі ўжо ўнесены. Раней ён был другой катэгорыі, цяпер это першая катэгорыя. Нулевая это толькі ўжо ЮНЕСКО. Гэта працэдуры. І адпаведна, дарэчы, і пошук фінансавання, маецца у нас жа бюджэтныя гадавыя бюджэты, правда? Так. І мяркуецца, калі все будзе па плану. Будем спадзявацца, так і адбудзецца, што наступны год пасля нашего гэтага сезона даследавання мы не только раскрываем вежу, мы еще и доследуем. Фиксуем, збираем информацию. Будет часовая консервация, про которую я распавёл вам. И на наступный год уже будет адбывацца консервация с музификацией. Консервация, которая будет прадугледжваць дэманстрацыю гэтых падмуркаў. Тут есть своя эстетика в этом. Я думаю, что это когда будет цікава. Так што, па ідэі, у наступным годзе павінны праведзены быць працы кансервацыйныя рэпрэзентатыўныя. Я вам не магу даваць поўнай гарантыі, в прынцыпе, мне здаецца, што мы да гэтага ідзем, і я бачу, што з адпаведных дзяржаўных органаў якраз ёсць вот в этом зацікаўнасць. Калі трэцяя вежа будзе ўжо музіфікавана, гэта ў наступным, напрыклад, сезоне, наступным годзе, ці можна сказаць, што якраз асноўныя працы па раскопках менавіта замка, яны ўжо будуць завершаны? Невядома. Што? Вот гэтыя раскопкі, дарэчы, пазапланавыя. Так прыйшлося арганізоўваць. Все разумеюць, я маю на ўвазе з гэтых інстанцый, якія занятыя Крэскім замкам, што нас чакаюць вельмі цікавыя адказныя раскопкі ў вежы, княжскай вежы ў данжоне. То, што я вам распавядаў пра фрэскі, фрагменты фрэсак, вось это там трэба ўскрываць гэта месца.
Кіст мы там уже не знойдзем, таму што вядома па хроніках нямецкіх, што яго па паганскаму звычаю цела спалілі. Так. Вось. Ага. Там яго не будзе, але прынамсі відаць, што ён там сидзеў у зняволенні. Там мы ў свой час скрылі якраз арку увахода такім глыбокім шарфом уваходу ў гэта сутарэнне і выхады праз эту арку на гэту лесвіцу, якая ішла внутры вежы. Да. Ага. Вось, так што вот такія надзвычай цікавыя раскопкі нас уже чакаюць у данжоне Крэўскага замка. І па аб'ёму яны будуць большымі, па аб'ёму скрытага грунту. Вось, так што цікавосткі. Я ўжо не выкарыстоўваў слова сенсацыя, але нас яшчэ чакаюць, так. Безумоўна, за гэты час усе таксама ўзгадвалі, што ёсць мясцовыя краязнаўцы, ёсць мясцовыя жыхары. Якім чынам яны дапамагаюць? Магчыма, у некаторых з іх ёсць нейкія таксама знаходкі, якія вам таксама дапамагаюць нейкую агульную карціну праглядзець. Магчыма, яны таксама нешта прыносілі аддаваць вам у музей з 12-го года. Сказалі, вось глядзіце, я там знайшла, нейкая бабулька распавядала пра такое. Такое здаралася агулам? І наогул, як яны дапамагаюць? Крэўскі замак як месца памяці, не толькі як аб'ект, так вот, месца памяці, ён, конечно, прапісаны ў мясцовую свядомасць, гэта вельмі важны аб'ект. У мяне такое адчуванне, што, конечно, людзі збольшага пазітыўна спрымаюць усе працы на Крэўскім замку, тым больш, што гэта дае нейкі такі новы сацыяльны шанец. Мястэчка, таму што Крэва цікавае мястэчка гістарычна, але інфраструктурна яно было не вельмі развітым. Тут, дарэчы, таксама след вайны. Вот паязджаеце ў Гальшаны, тое ж самае мястэчка, як і Крэва, але Гальшаны не былі знішчаны ў Першую светную вайну. І вот там, слухайце, там 3 кавярні, прыбіральні, што інфраструктурна захавалася. Крэва все было знішчана. Его, конечно, аднаўлялі, вот гэта, правда, адчуваецца внутренняя структура такая разбураная, правда, внутренняя. Як паселішча она ёсць разлеглая, а вот цэнтр такі як бы недаформлены быў. Гэта все вынік Першай светной войны. Вот, уявляйте себе, прошло 100 год, это все еще адчуваецца. Так што пазітыўная настаўленасць ёсць. Па-другое, ёсць такая, як бы, ёсць новыя такія дэмаграфічныя рухі, некаторыя людзі, продкі якіх, ці з Крэва, ці з-пад Крэва, яны набываюць тут сядзібы, хаты. І, можа быць, не стала, але патрошкі вяртаюцца. Да, вяртаюцца ўжо. І некалькі такіх чалавек, я веду толькі па цэнтру. І, ў прынцыпе, яны вельмі зацікаўлены, яны так вельмі адкрыты да Крэва. І калі нешта новае знаходзіцца, яны, конечно, звяртаюцца, прыносяць. А знаходкі здараюцца. Калі-то месяц таму я у Шаўляю рабіў даклад «Кукуць from Крэва». Кукуць? Кукуці – гэта этнаграфічна апісаная, зафехтаваны такі тип свісцёлак. А уявляйте себе, вот один такі Кастусь, вот он купил такую сядзібу, і он уже па-за зоны аховы замка. Там он жыве, дзе зона рэгуляванай забудовы, там на ўвазе, што любое будаўніцтва ён павінен узгадняць, але гэта не зона аховы, тут як прасцей. Ён там нейкую гаспадарчую яму капаў і знайшоў, відаць, сметніца это была, завал бітай керамікі, і там лежаць 2 кукуці. Мы іх ведаем этнаграфічна. А па пласту, па кераміцы, па барацінках, манетах мы разумеем, што это кукуці 17 стагоддзя. Уявляйте себе, фантастыка. Потым кукуць літувішкай дрозд. То есть гэта відавочны балтызм. Разумееце? Памяці мы з вами казалі пра ўсходнюю Літву. Это вот там ёсць адрозненне акштайскае, дзукійскае вымаўленне. Кукуць это балтызм. Тут відавочны. І вось такую традыцыю. А еще есть мясцовы жыхар, абсалютна, ён хутчэй такі краязнавец моўны, ён збірае гаворкі, мікратапоніміку, Адрыяловіч.
І нават недавно кніжку выдал, брашурку, і ў акадэмічным зборніку фалькларыстычным он выдал якраз вот нешта з тых гаворак, то есть ён так нават і легітымна его прымаюць, так? Ну вот, і он распавёў, што вот он, калі был хлопчыкам маленькім, ён там зашлі з бацькам у нейкую крамку, ён пабачыў нейкую цацку, стал прасіць ее купіць. Ну, я так разумею, час вельмі небагаты, ну, па-другое, не заўжды трэба дзецям все купляць на хочка. І он кажа, што бацька ему сказал: да кінь ты дурное, вернемся додому, я тебе кукуця зараблю. Вот. И видите себе, мы такого кукуця знаходим в 17 стагоддзі. Вот. Ну, это таксама вот полная фантастика такая. Это уже не замок, але это хутчэй пра культурную і этнічную гісторыю. Я рыхтую такую больш публікацыю, пакуль што я паспеў з дакладам выступіць у Шаўля. Это Шаўляйская акадэмія, это філія Віленскага універсітэта. Ну вот, як бы так это прагучала. А больш такую широкую публікацыю я, конечно, раблю у Беларусі. Зрабіць. Вот такія рэчы бываюць. Потым пад Юровай гарой там, значится, адзін Казимир, значит, копал яму под гараж. И что вы думаете? Ну, вот этот Костусь мне уже передал. Он ему поведомил, то мне поведомил мне, мы сходили. Видите, он такую специфичную знаходку зарабил. Снова же сметник. Але бракаваны, сапсаваную керамику. Там этнографічную. Это не старажытна, там конца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Гаршкі, якія, нейкая памылка была, відаць, з печчю, ці што, яны скрывіліся, яны трансфармаваліся. Так. Ну, это, па-свойму, таксама еще больш цікава, чым... чым стандартныя умовы. Чым стандартныя. Вот, яны, конечно, мне это все перадалі. Ну, бачыце, у меня не хапае, на жаль, на все час. Чаму? Там, что вот я повторюсь, даруйте, з лютого сижу тут, а я мусил бы сидеть дома, у институте, у покою, опрацовывать. Так. А я пишу, публикую, конечно, и выступаю, але мои магчымасці по часе так, это ж складана разорваться. Вот такие сюжеты. У нас з'явілася рубрика з онлайн-гіпермаркетам 21 век Бай. Гэта бліц-пытанка для нашых гасцей, дзе мы задаем кароткія пытанні і чакаем кароткія ці разгорнутыя адказы, як ужо атрымаецца. Якая самая дарагая знаходка была за ўсю вашу працу? Прычым вы можете адказаць, як дарагая менавіта каштоўная, у сэнсе у кошце, там, у грашах, ці насамрэч як археолагу дарагая, што вы лічыце, што вось гэта насамрэч цуд, там 9-й цуд Беларусі. Ну, толькі адна, так? Не, можна некалькі, калі ёсць такія. Ага, окей, глядзіце, на пачатку маёй кар'еры прафесійнай шклянка гравіраваная 18 стагоддзя ў Картуз-Бярозе. У картузскім кляштарах это, нежакана, непрадбачаная такая знаходка. Я думаю, что вельмі цікавая знаходка, вот эта пластина з эмалямі з Крэскага гарадзішча. Так. Нават была версія, што выпуск коня, але это вельмі багата, вельмі статусна такого дружынніка на ўзроўні князя. Ну вот апошняя версія, што мы маем аналагі, я яшчэ, дарэчы, нікому это не агучваў, мы знайшлі аналагі ў Эрмітажы. Вот наш коллега Андрей Шулаев таксама там атрымаў гэтыя матэрыялы. І гэта, там у Эрмітажы гэта як бы вокладка, накладка на кніжку. В прынцыпе, з улікам того, што Крэва была вядома у Вагіберішта, апісанне шляхоў нямецкага ордэна, такі імпарт мог сюды трапляць. Гэта нечаканая знаходка, і яна яшчэ патрабуе сваё даследаванне, скажем так. Але, конечно, самое важное, фрески. То, что мы с вами казали, крэвские фрески с Крэвского замка, и вот это антропоморфное. Я мяркую, что это самая серьезная моя знаходка. Но, может быть, третий вежа на другим месте будет стоять. А я еще хотел спытаць про шклянку з бярозы картузскай. А дзе яна знаходзіцца цяпер? У Нацыянальным мастацкім музеі
При тым, што кераміку рэканструяваную мы все перадалі ў Смаргонь. Ой, даруйце, у Бярозу. Бярозскі музей, он там выставляется. Шклянку мы еще доследовали там и по химическому складу, и перадали у мастацкі музей. И нейкі час яна выставлялась, видите, что у Мирскім замку. Ну, а теперь просто, видать, в фондах она находится. Ну, она склеенная, то есть ее пришлось так обновлять. Она была такая потрущенная у пласте дома ремесленника. То вы заходите у браму, справа был так званы дом ремесленника, и вот у гэтых завалах мы ее знайшлі. Што цяпер Олег Дзярновіч марыць даследаваць, калі не казаць пра Крэўскі замак? Ну, вакол Крэва, вот такой широкой окрузе, ёсць некалькі вельмі цікавых аб'ектаў, звязаныя і старымі вераваннямі, і з культам памерлых. Гэта каменныя могільнікі. Вот у гэтым рэгіёне так вот я маю такіх некалькі кропак, якія я збіраюся даследаваць. Ну и есть еще один объект на Полесье, магчыма, один еще невядомы замок у Антонове. Ну, мы усе чакаем, каб насамрэч яшчэ больш замкаў розных у нас з'яўлялася, гэта праўда. Але цікава, што вось вы як медыявіст, але кажаце, што хочаце даследаваць вось вакол Крэва вось гэтыя пахаванні старажытнай каменнай яшчэ, гэта... Ну, так званыя каменныя могільнікі, гэта маецца на ўвазе пахаванні заходніх балтаў, якія абкладаліся каменем. Ну, это таксама ранні сярэднявечча. А, гэта раннія, так? Ага, все трапляе, тады ўсё. Трапляе. Насамрэч цікава. Самая цікавая легенда ці гісторыя, пачутая пра Крэва. Яна можа быць неверагоднай, але вось чулі вы ад мясцовых ці не ад мясцовых, у якую вось цяжка паверыць ці не цяжка паверыць? Ну, легенд багата. Тут і пра белую панну, белую даму на замку, про городищ, есть легенда про провальную церкву, есть легенды про Юрочку, вот это с Юровой горой. Ну, мне все ж таки не так вельмі близка эта легенда про двух братов Волотов, якую распавядал, якія будавалі крэўскія медніцкія замкі і перакідываліся кельмачкамі, калі была патрэба. І вот фантастычны сюжет для мяне, што мы гэта кельму знайшлі. Ну, тут спалучылася, канешне, так усё. Абсолютно. Кансерваваць ці аднаўляць, кансервацыя ці аднаўленне? Што бы вы выбралі? Ну, кансервацыя. Кансервацыя, безумоўна, але не адмаўляючы магчымасці па выпадку аднаўлення некаторых элементаў. Што тычыцца Крэўскага замка, разумееце, захаваць, ну, это маё прафесійнае перакананне, з увагай на наш клімат, захаваць замак як руіны, ну, ніяк не атрымаецца. У любым выпадку трэба рабіць кансервацыю, ну, а кансервацыя, яна і прадугледжвае нейкія моманты рэканструкцыі, таксама, вот, у дадзенай сітуацыі, як у нас. Ну, але кансервацыя — гэта базавы момант, ад яго адштурхоўваемся. Праводзіць раскопкі ці выкладаць і пісаць артыкулы? Што вы выбіраеце? Не, ну, так ужо позна выбіраць. Для мяне это две іпастасі, как бы необходные. Але ж просто раскопки без трансляции, без артыкулаў таксама уже для меня губляет сэнс. Але наадварот, калі просто ўжо пісаць артыкулы і не займацца раскопкамі, не? Ну, это таксама, значит, адрезаць нейкі кавалак душы. Окей, нічога пазбавіцца. Неразумна, я думаю, было б. Любімы перыяд гісторыі. Гэта ўсё ж будзе медыявістыка, ці ўсё ж зараз нешта іншае вы сказалі? Ці можа нейкі кароткі вы любіце, напрыклад, там 20годдзе, там кіраванне Егайлам, нешта? Ну, я вот цяпер сижу так вельмі шчыльна ў 14 стагоддзі. Раней мне было близко 16 стагоддзя, потому что это был перыяд таких великих трансформаций, разумееце, ну, грамадства наших продкаў з такого даволі беднага стану. Ну, грошай не было. Памірае Казімір, монарх, у него няма грошай, ну, в сэнсе гатоўкай. У него есть маёнткі розныя. Ну, у него есть футры, у него есть посуд, вот это распісавае. А грошай няма. А вот 16 стагоддзя в этом сэнсе, конечно, радыкальна адрозніваецца. Гэта стагоддзе ўжо такой, умоўна кажучы, першай глобалізацыі.
Вось, і гэта перыяд росквіта прававой думкі для нас бярэ. Раней маім стагоддзям было 16, цяпер я паглыбляюсь у 14 стагоддзе, а то можа нават уже пачынаю глыбей. Бачыце, я таким уже больш класічным медывістам становлюся. Мне вот оказывается этот пераход 13-14 стагоддзя вот якраз самы пакуль што для мяне самы цікавы. Ці ёсць у вас, напрыклад, 3 ці 4 любімых археалагічных месца, вось, які вы параіце любому беларусу, кожнаму беларусу паехаць і паглядзець? Менавіта археалагічнае? У вас хацелася б спытаць менавіта пра такое, таму што, ну, агулам там Мірскі замак добра, а вось менавіта археолаг параіць, напрыклад, нейкае гарадзішча паехаць паглядзець, ну, што звычайнаму чалавеку можа нават і не прыйдзе ў галаву, што можна паехаць і паглядзець там, не ведаю, з вышыні гарадзішча на ўсё мястэчка. Там, ну, слухайце, окей, добра. Мне ў гэтым сэнсе, ну, буду тут неарыгінальным, мне вельмі блізка Крэўскае гарадзішча. Не замак, это гарадзішча. Гарадзішча знаходіцца амаль 2,5 кіламетра ад замка па Смаргонскай шашы, і там трэба там яшчэ прадзірацца праз прыватныя дзялкі. Так? Вось. І яно менавіта як аб'ект вельмі цікава. І ландшафтна, то, што вы сказалі, што фантастычныя краявіды адчыняюцца. Я бы, ну, шмат каму гэта парэкамендаваў. Былі вельмі цікавыя Юравічы, так? Пры тым, што, ну, музей там такі зрабілі экспазіцыю такую. Это не музей, конечно, такая экспазіцыя, она такая трохі кітка, такая, ну, больш дэманстратыўная такая, чым, ну, не навуковая, скажем так. Ну, і задача, может быть, такая вот и стояла. Ну, конечно, сам объект вот на этом горы, бэкграунд, эту подкладку, это, конечно, вельмі цікавае, фантастычнае месца. Я еще недавно был у Друцку, Друцкое гарадзішча, это былы Друцкі замак, Друцк, вотчына князёў Друцкіх, мне таксама вельмі моцна пазітыўна уразіла. І самае апошняе, это вот, ну, самая апошняя сенсация Агова. Разумеете, там кар'ер, ну, каб его адчуць, ну, трэба быць спецыялістам. Але тым не менш, там на гэты кар'ер можна паглядзець нават чыста геалагічна, не археалагічна, вот як это вот следы этих гэтага днепровского зледзенення, якое такое самое такое вельмі старажытнае, і таму его змаглі датаваць гэта пласт, он пад днепровскім зледзеннем лежыць. Геалагічна это вельмі ўражвае, як геалагічна. Там кар'ер, і там былі зрыты гэты вот ўзровень грунту, песку. І там пласты, вось літаральна можна пабачыць. Так, а калі ты разумееш, што гэта вот тут яшчэ мае такая прывязка да следоў дзейнасці чалавека, старажытнага чалавека. Ну, перажываеш вельмі моцны момант. Слухайце, я якраз так атрымалася, што вярнуўся. Я сам только летась там побывал, хотя это, в принципе, новый объект. Я вернулся с великой... раз на год я могу себе дозволить по часе гранд-тур. Вот, ну, не больше, понимаете. А у меня ранее было 2 раза на год, теперь только раз на год. И я ездил по... Ну, то, что меня вельми хвалевало, по византийских мозаиках у Равенне, в полночной Италии. Я вернулся с полночной Италии, и так атрымалася, што у нас адбываўся круглы семінар по гэтай тэме, па Агова, вот калега Вашанов наладзіў. Я еще едучи в автобусе дистанційно в навушниках подключился до семинара, и потом на наступный день так счастливо атрымалася, что я все-таки приехал, и на наступную раніцу, это зусім раніца, мы выезжали от института, выезжали на гэты объект, вот я потрапил на Агова. Для меня это был такі перыяд вельмі моцных ураження. Ну, зноў-такі, я, конечно, выдатна разумею, што гэта не кожна так это будзе хваляваць, і потым па-другое, тут патрэбна такая, ну, гістарычная інфармацыйная падкладка, бэкграунд такі, які якобы там мы атрымалі на там месцы. Но вот калі ты все это вот разумееш, ці знаёмішся з гэтым, то, конечно, Агова на вас робіць моцнае ўражанне, і я бы вот цяпер
пералік такіх пунктаў чыста археалагічных, дзе няма як бы мураваных аб'ектаў там ці этнаграфічных аб'ектаў, якое можна спрымаць толькі археалагічна, я бы агова, конечно, цяпер бы уключыў бы. Ну і цікава, што вы кажаце, што трэба з кім-небудзь, хто можа патлумачыць ці нешта распавесці. Ну, это археалогія, да. Так, то я так разумею, што там таксама, калі раскопкі праводзяць, яны збіраюць валанцёраў і можна прыехаць дапамагчы ці паглядзець, ці такога. Ну, я разумею так, да. Там прычым, што самі гэтыя хлопцы, хто капае, там і Александр Вашанаў, там і Олег Ткачоў яму дапамагаў, наколькі я ведаю. В принципе, самі становяцца на рыдлёўку, а там, разумееце, штука, там, у чым штука, там песок. Там просто вялікі пласт завала песку, і трэба просто шмат песку здымаць. Там как бы реально такая фізічная праца. Вось. Але да, так, там таксама далучаюцца валанцёры. Ну, я думаю, калі вы з імі паразмаўляеце, яны вам больш падрабязна і дакладна распавядуць. Гэта проста да чаго, што насамрэч можна даволі часта летам знайсці дзе паваланцёрыць, ну, так, на археалагічных помніках, і гэта такая магчымасць пабачыць, не ведаю, як усё адбываецца на свае вочы ўласныя, і вось таксама і пачуць ад спецыяліста вось гэты аповед пра гэтае месца. Што значыць валанцёрства вынікам, які яно мае вот і для маіх калег, і для мяне гэта, конечно, карысць для навукі і культуры можна прынесці, але мне так, я так разумею, што і людзі, якія валанцёры удзельнічаюць у такіх працах, яны, конечно, такім інфармацыйным, навуковым, культурным таксама збагачаюцца, таму што вот безумоўна, мы на гэтых аб'ектах прафесійна разважаем, ну і плюс ёсць такая вот, ведаеце, кола камунікацыі адпаведна ўзнікаюць, дзе якраз все тэмы абгаворваюцца, так што это фактычна такія выездныя семінарскія заняткі. І такім чынам, магчыма, пасля такіх вось выязных семінарскіх заняткаў будуць з'яўляцца новыя археолагі, ну, калі будуць маладыя людзі прыязджаць. Гэта ж... Калі не расшыруюцца, то так, перспектыве. Таму што, разумееце, у кожнай самай цікавай прафесіі ёсць свая руціна. Ну, гэта непазбежна, правда? Мы павінны нешта перадолець. Вот і калі людзі разумеюць, што ёсць не толькі такі вот не толькі такая романтычная вітрына, і яны гатовы з гэтай руцінай пабачыць то, дзеля чаго яны ідуць, ну тады да. Значит, для іх гэтыя варыянты, такія прафесіі адкрываюцца. Ну, на гэтай вось такой археалагічнай нотцы мы будзем заканчваць. Так, дзякуй вялікі ўсім тым, хто нас глядзіць, хто нас падтрымлівае на Патрэоне, падпісвайцеся, гэта вельмі важна. Дзякуй вялікі Олегу Зярновічу, што пагадзіўся паразмаўляць і вытрымаў гэты холад і шмат гадзін размовы. Вось, вельмі было прыемна і вельмі карысна вось пачуць усё пра крэва і не толькі. І спадзяюся, я не забудуся, вы казалі, што яшчэ можна будзе паразмаўляць пра агулам пра крэва, там недзе праз паўгодзіка, і ўжо можна будзе нешта запісаць. Ну, на іншыя тэмы, да. Так, Таму што у нас, конечно, быў вот этот вельмі моцны акцэнт з крэўскім замкам, і ён таго варты. Дзякуй вам за прыезд і за нашу размову, гаворку. Дзякуй. Да павышэння.